Калі ласка, мы пачнем праз 2 хвіліны, таму вяртайцеся на месцы. Працягваем працу на нашай канферэнцыі і падчас гэтай панелі мы будзем абмяркоўваць юрыдычныя гаранты забеспячэння дзяржаўнага двухмоўя. І не дзіва таму, што ўсе тыя людзі, якія прысутнічаюць і будуць выступаць зараз, усе яны юрысты, і кожны з нас будзе апісваць адзін з аспектаў дзяржаўнага двухмоўя, рэалізацыі і юрыдычных гарантыяў. І першым, дарэчы, раскажу я таксама крыху пра свой досвед з двухмоўем, бо некалькі гадоў таму, ўжо напэўна 12 гадоў таму, я таксама выкладаў на факультэце міжнародных адносінаў Беларускага дзяржаўнага універсітэта, і большасць прадметаў, якія я выкладаў, я рабіў гэта на беларускай мове. І, ў прынцыпе, гэта даволі добра ўспрымалася, толькі туркменскія студэнты не заўсёды вельмі былі задаволеныя, але мы знаходзілі нейкія іншыя формы працы для таго, каб усе ў выніку былі задаволеныя. І была праблема заўсёды з юрыдычнай тэрміналогіяй, як знайсці тэксты, і для некаторых прадметаў гэта было прасцей, для некаторых больш складана. Напрыклад, для права Еўрапейскага Саюза шэраг асноўных дакументаў Еўрапейскага Саюза быў тады ўжо перакладзены на беларускую мову і быў даступны ў вялікай колькасці бясплатна, і таму гэта вельмі дапамагала. Але калі ішла гаворка пра больш такія практычныя, скажем, прадметы, то з гэтым была праблема. І не толькі таму, што няма перакладзеных кодексаў, але таму, што нават сама тэрміналогія дагэтуль не ўсталявана да канца. І я таксама удзельнічаў у развіцці і заснаванні часопіса «Праўнік». Такі быў часопіс, у асноўным яго студэнты выдавалі, дзе на беларускай мове выдаваліся артыкулы, не толькі ад студэнтаў, але таксама ўжо ад такіх салідных даследчыкаў. І быў цікавы досвед, і, на жаль, вось ужо гэты сайт не існуе некалькі гадоў, і таксама ёсць такая праблема, якая ўжо павінна быць па-за межамі гэтай канферэнцыі, але вельмі важная, гэта што знікае беларускі інтэрнэт. Напрыклад, 90-х гадоў інтэрнэт ужо амаль адсутнічаў у доступе, хаця было столькі цікавых ініцыятываў, і сайтаў, і праектаў, пачынаючы ад музыкі, сканчваючы палітыкай, і на практыцы проста сканчваецца праект, сканчваецца энтузіязм у чалавека, перастаюць аплочваць дамены, хостынг, і гэта ўсё знікае. Але я сказаў, што гэта будзе ўжо нейкая асобная канферэнцыя, можа калісьці ў будучыні. І зараз я прапаную вярнуцца да асноўнай тэмы гэтай панелі, юрыдычныя гаранты забеспячэння дзяржаўнага двухмоўя. І мы вельмі удзячны, што да нас сёння змог далучыцца намеснік дырэктара Нацыянальнага цэнтра прававой інфармацыі Рэспублікі Беларусь Віктор Шаршун, які выступае з першай прамовай. Калі ласка. Уважаемые участники конференции, в своем выступлении я бы хотел остановиться на терминологических ресурсах,
том числе и содержащих информацию на белорусском языке, которые формируются Национальным центром правовой информации. Прежде всего, я хотел бы поблагодарить Анну Ивановну Кулеш за то внимание, которое она уделяет нашему многоязычному словарю, за те замечания и предложения, которые мы, конечно же, рассмотрим и постараемся учесть на перспективу в работе над словарем. Одной из важных задач, которую должно решать государство, является обеспечение доступности правовой информации, реализация на практике принципа презумпции знания законодательства гражданами. В Республике Беларусь решение этой задачи осуществляется в рамках функционирования государственной системы правовой информации. Важным элементом этой системы выступает Национальный центр правовой информации Республики Беларусь. Это государственное учреждение, которое осуществляет сбор, обработку, распространение и официальное опубликование всех нормативных правовых актов, которые издаются в нашей стране, материалов судебной, другой правоприменительной практики и иной правовой информации. По существу Центр выступает депозитарием, хранителем национального законодательства и обеспечивает доведение до всех заинтересованных необходимой правовой информации. Центр обеспечивает сбор всех нормативных правовых актов в стране, включение их в эталонный банк данных правовой информации, сбор материалов судебной и иной правоприменительной практики. Как известно, право всегда находит свое языковое выражение, ибо оно призвано регулировать отношения в обществе, а значит четко определять дозволения и устанавливать запреты. Право формирует своеобразный, отличный от всех остальных и в то же время необходимый для каждого человека способ передачи субъективных мыслей. И в качестве такого способа передачи выступает юридический язык, который в большинстве случаев реализуется с помощью специального текста, в котором нормативно закрепляется на определенное время то, что является значимым для индивидуума, общества и государства. Именно письменная форма выражения мысли наиболее актуализировалась в праве, и всякое правовое предписание должно быть отражено в официальном источнике с помощью языковых средств. И основой юридического языка выступает юридическая терминология. И эта терминология, конечно же, имеет важнейшее значение в правовой системе государства. И в этой связи одной из основных задач Национального центра правовой информации является, в соответствии с положением о Центре, является развитие и совершенствование юридической терминологии на русском и белорусском языках, ее перевод на иностранные языки. В рамках этого направления деятельности Центром осуществлялась разработка и введение специализированных словарей юридической терминологии. Были созданы несколько отдельных терминологических ресурсов. В 2002 году в составе информационно-поисковой системы «Эталон» был создан словарь юридических терминов действующего законодательства для банков данных законодательства Республики Беларусь и международные договоры. Ресурс представлял собой линейный, упорядоченный по алфавиту список терминов с нормативными определениями, содержащимися в действующих актах законодательства. В 2012 году был создан многоязычный словарь юридических терминов с переводами терминов на белорусский и английский языки. Схема его реализации была похожая, он был представлен в виде списка терминов. Каждая позиция многоязычного словаря отражала его связи с иными терминами, что давало возможность получить представление о месте того или иного термина в системе законодательства. Данные ресурсы в целом обеспечивали потребность нормотворческой и правоприменительной деятельности. Вместе с тем имелось различие по информационному наполнению, отличались информационные массивы. И тем более в связи с принятием
нового закона о нормативных правовых актах в 2018 году было принято решение о создании единого словаря. В частности, закон о нормативных правовых актах 2018 года определил обязательность использования терминологических ресурсов, формируемых Национальным центром правовой информации, в нормотворческой деятельности. Новый юридический словарь воплотил в себя все лучшие качества предыдущих разработок. Ресурс отражает разнообразие и особенности терминологии белорусского законодательства, содержит термины на белорусском, русском и английском языках, соединенные тематическими связями. Также в словаре представлены нормативные определения терминов из актов законодательства. На сегодняшний день наполнение словаря составляет, как уже сегодня говорилось, почти 30 тысяч терминов. Причем обновление словаря происходит ежедневно, поступают в Национальный центр новые правовые акты. Из этих актов выбирается терминология и включается в словарь. Словарь направлен на решение задачи целостного представления терминологического массива законодательства, расширение возможностей аналитической работы с терминологией и также предназначен для оказания помощи государственным органам в осуществлении нормотворческой деятельности. Ну и кроме того, он может быть использован как учеными, так и практикующими юристами, преподавателями, студентами и всеми, кто интересуется проблемами юридической терминологии. Но в первую очередь этот словарь создавался для юристов, для государственных органов. Доступ к словарю можно получить через информационно-поисковую систему «Эталон». Можно найти его непосредственно в сети интернет, либо перейти на страницу словаря с национального правового интернет-портала Республики Беларусь. На стартовой странице представлена поисковая форма, через которую можно найти интересующий термин, либо через соответствующую букву алфавита. Словарь позволяет увидеть все многообразие терминологии белорусского законодательства. Так, например, как мы видим на сегодняшний день, самое большое количество определений у термина «перевозчик» – 59. 23 определения существует термина «близкие родственники». Поэтому эта информация, она востребована в деятельности при подготовке нормативных правовых актов. И, конечно же, нормотворческим органам в первую очередь нужно обращаться к этому ресурсу, чтобы видеть, нужно ли готовить какую-то, вырабатывать новую терминологию, или же можно использовать уже существующую. Все лексические единицы словаря представлены отдельными карточками. В карточке представлены переводы с русского языка на белорусский и английский языки, а также нормативные определения. Работа над словарем ведется постоянно. Еще не все термины переведены на английский язык, что мы сегодня видели, но мы эту работу завершим. Все лексические единицы словаря соединены между собой смысловыми связями, что позволяет получить представление о месте отдельно взятого термина в связи с другими терминами, имеющимися в законодательстве. Информационный массив словаря динамичен, ежедневно актуализируется, как я уже говорил, и есть на словаре также форма обратной связи. В случае, если наши пользователи видят какие-либо неточности, либо есть предложения по наполнению словаря, можно всегда прислать их в Национальный центр правовой информации.
В целом работа с ресурсом дает возможность повысить эффективность нормотворческой и правоприменительной деятельности. Ну и также этот ресурс полезен в работе над развитием терминологии. Доступ к словарю, как я уже говорил, осуществляется также посредством информационно-поисковых систем «Эталон» и «Эталон онлайн». Эти ресурсы содержат официальную правовую информацию. В 2008 году указом президента было определено, что акты, в том числе и в контрольном состоянии, содержащиеся в этой системе, являются официальными. Информационное наполнение этих ресурсов составляет более 300 тысяч документов. В частности, в эталонный банк данных правовой информации Республики Беларусь включено свыше 200 тысяч нормативных правовых актов. Также в информационно-поисковой системе «Эталон» содержится более 38 тысяч судебных решений и других документов из судебной практики и более 24 тысяч материалов научного, аналитического характера в банке данных «Правоприменительная практика». Ну и также хочу обратить ваше внимание на то, что в составе информационно-поисковых систем «Эталон» и «Эталон онлайн» есть переводчик текстов правовых актов с русского языка на белорусский и наоборот. Можно перевести как текст нормативного правового акта, который есть в системе, так и можно загрузить любой другой документ и также осуществить перевод с русского на белорусский язык и наоборот. Это разработка Национального центра правовой информации совместно с Белорусским государственным университетом. Ну и подобный переводчик есть как в системе «Эталон онлайн», так и в системе «Эталон». Спасибо за внимание. Дякую вялікі за даклад, Віктор, які нам дазволіў лепш зразумець, што робіцца ў рамках Нацыянальнага цэнтра правовой інфармацыі для таго, каб забяспечыць доступ не толькі да дакументаў на рускай мове, але таксама да дакументаў на беларускай мове. Наступны выступоўца Вадзім Самарин, дацэнт юрыдычнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта. І мы пазнаёміліся, наколькі я памятаю, у мінулым годзе, калі мы праводзілі канферэнцыю пра рэформу юрыдычнай адукацыі. Там таксама мы глядзелі, што можна паглядзець у досведзе Великабрытаніі для того, каб прыняць гэта ў Беларусі і наадварот. І у нас было некалькі тады гасцей з Брытаніі. Калі ласка, Вадзім. Добрый день, спадарства. Яшчэ ў 2007 годзе я выклаў свае прапановы па змяненні заканадаўства, якое датычыцца білінгвізма ў нашай краіне, ў весніку Конституцыйнага суда. Але нічога не змянілася за гэтыя 12 гадоў. Маленькае змяненне было ў КПК, аб якім я сёння і буду размаўляць. При прыняцці новага КПК, Крымінальна-працэсуальнага кодекса, ў 1999 годзе заканадаўца амаль даслоўна перадаў норму савецкага кодексу аб прынцыпе крымінальнага працэсу, які называецца «Мова, на якой вядзецца працэс па матэрыялах і крымінальнай справе». Адсутнасць замацаваных працэсуальных гарантый рэалізацыі ў поўнай меры дадзенага прынцыпу адбіваецца на магчымасці рэалізацыі сваіх правоў удзельнікамі крымінальнага працэсу і ў асаблівасці права абвінавачанага на абарону. У 2019 годзе ўняслі змяненні ў гэтым прынцыпе. І калі раней казалі, што справа вядзецца па-беларуску ці па-руску, цяпер напісана па-беларуску і ці руску. Такім чынам атрымоўваецца, што цяпер у документах крымінальнай справы мы можам знайсці дакументы як на беларускай мове, так і на рускай мове. Для того, каб зразумець, што нам трэба змяніць з гэтым прынцыпам, спачатку трэба
зразумець, што мы можам взяць да прыкладу. На мой погляд, мы не можам карыстацца ў поўнай меры досведам краін, дзе пражываюць асобныя этнасы, якія размаўляюць на дзяржаўных мовах у асобных рэгіёнах. Накшталт Швейцарыі, напрыклад, ці Паўднёвай Афрыцы. Там ёсць кожны кантон са сваёй мовай, там няма такой сумесі, як у нас. Больш правільна, да прыкладу, браць Ірландію ці Фінляндыю. Яны, як і Рэспубліка Беларусь, досыць доўгі час уваходзілі ў склад іншых дзяржаў. І з-за неабходнасці афіцыйнага ўжывання мовы народа, які палітычна дамінаваў над спрадвечнымі спадарамі адпаведнай тэрыторыі, сёння ў гэтых краінах склалася двухмоўе. Падобная на беларускую сітуацыю таксама ёсць у Люксембургу, Мальце і ў сталіцы Бельгіі Брусэлі. Таму і я паглядзеў, як у заканадаўстве гэтых краін закладваецца прынцып, аб якім сёння я вяду гаворку. Зыходзячы з сённяшняй сітуацыі, якая ёсць краіны, большасць дзяржаўных органаў чамусьці прэзюмуюць, што кожны павінен ведаць абедзве дзяржаўныя мовы. На сваёй справе у заканадаўстве такого абавязку няма. І нават калі мы звярнемся з вами да закона аб грамадзянстве, то ўбачым, каб стаць грамадзянінам нашай краіны, досыць ведаць адну з дзяржаўных моў. І гэта можа быць ці беларуская, ці руская. А ўскладаць абавязкі, якія не прадугледжаны Канстытуцыяй на грамадзян, ніхто не можа. Таму трэба заходзіць з таго, што любы грамадзянін можа валодаць адной з дзяржаўных моў. Як пісаў Мікалай Розін, гэта вядомы вучоны ў сферы крымінальнага права, яшчэ дарэвалюцыйны, пытанне аб судовай мове мае асаблівае значэнне ў дзяржавах са змяшаным насельніцтвам, якое размаўляе на розных гаворках. Пытанне мовы, якая выкарыстоўваецца пры вядзенні па крымінальных справах, з'яўляецца важным з пункту гледжання выяўлення ісціны і адначасова права чалавека на абарону яго інтарэсу. Любое абмежаванне правоў асоб, якія ўдзельнічаюць у працэсе, абумоўленае няведаннем або недастатковым веданнем мовы судаводства, незабеспячэнне гэтым асобам магчымасці карыстацца ў любой стадыі працэсу роднай мовы разглядаецца ў судовай практыцы і сёння разглядаецца як істотнае парушэнне працэсуальнага закона. Але збольшага гэта тычыцца асоб, якія не валодаюць ні беларускай, ні рускай мовай. А ніколі ніхто не звяртае ўвагу на асобу, якая вырашае карыстацца толькі той мовай, якую яно лічыць лепш, яно ведае, беларускай, напрыклад. З дзяржаўных я меў на ўвазе. На дадзены момант заканадаўча замацаваная альтэрнатыва з двух моў, але адсутнічае легальны парадак выбару адной з дзяржаўных моў. Немагчыма адказаць, хто мае права выбіраць мову, на якой будзе весціся ўся справа. На практыцы, конечно, гэта робіць тая асоба, якая першая узбуджае крымінальную справу. Але калі мы звернемся да замежнага заканадаўства, то можна пабачыць, што, напрыклад, у Фінляндыі гэта рэгулюецца параграфам 14 акта аб мовах, і там прадугледжана, што справу выбірае мову для крымінальнай справы выбірае абвінавачаны. І тады у сваім артыкуле ў 2007 годзе ў Канстытуцыйным весніку я выдзену такую тэорыю слабога боку ў праваадносінах. Калі у нас праваадносіны паміж дзяржаўным органам і грамадзянінам, канешне, заўжды слабым бокам будзе грамадзянін. І вось калі мы возьмем крымінальны працэс, то ён разгортваецца каля нашего абвінавачанага, ці падазраваемага ў пачатку, і менавіта ён з'яўляецца слабым бокам, і, на мою думку, ён і павінен выбіраць тую мову, на якой будзе весціся і потым разглядацца яго справа. Калі ён адзін, добра, такое правіла можна весці. Калі ж іх некалькі, тут уже крыху складаней. Добра, калі яны ўсе выбіраюць адну дзяржаўную мову, зноў жа няма пытанняў. Калі спрэчка
адбываецца паміж імі, на якой мове павінна разглядаць справу. Тут ужо, канешне, пытанне павінен вызначаць, на мой погляд, следчы, але ў інтарэсах усіх падазраваемых абвінавачаных. Ну і калі гэта ўжо ў суде, напрыклад, гэта справа прыватнага абвінавачання, канешне, таксама гэта будзе ўжо суддзя выбіраць мову. Вось, таму можна адпаведны парадак, на мой погляд, замацаваць у артыкуле 21 крымінальна-працэсуальнага кодекса і таксама замацаваць ім, што асобе, якая, напрыклад, у нас пацярпеўшы можа быць, калі ён не валодае той мовай дзяржаўнай, на якой вядзецца справа, канешне ж, як там і замацавана, ён павінен атрымаць усе дакументы, якія яго тычацца, на іншай дзяржаўнай мове ці мове, якой ён валодае. Калі у нас гэты парадак будзе вызначаны, трэба, каб адпаведнае рашэнне прымалася пры ўзбуджэнні крымінальнай справы, і такое рашэнне можа стаць прадметам абскарджання ў парадку 138 артыкулу крымінальна-працэсуальнага кодекса. Прафесор Изабелла Івановна Мартинович, яна выказала пункт гледжання, што мова па крымінальнай справе павінна вызначацца суддзёй толькі на стадіі прызначэння і падрыхтоўкі судовага разбору. Тут я з ёй крыху не пагаджуся, бо шмат якіх дзеянняў ажыццяўляецца менавіта на дасудовых стадыях, таму там ужо павінна быць выбрана мова, на якой будзе весціся крымінальная справа адной з дзяржаўных, і, адпаведна, тады ўжо на ёй весціся. Ну, вось тое, што я хацеў распавесці, што тычыцца гэтага прынцыпу, і на гэтым у мяне ўсё. Дзякуй вялікі, Вадзім. Ці Валянціна Маросу ўжо з'явілася, ці не? Ага, дякую. То, може, я тады попрошу, калі у нас ёсць час, професора Уильямса распавесці, як вось у судах у Валіі адбываецца, як выбіраюць мову. So if you could say a few words about how it works in the Welsh system when it comes to court proceedings, who is choosing the language and how is it enforced? Може, мікрофон, калі ви могли дати. Не, я сам перекладу. Do you want to say a few words? Is there a microphone? Maybe you can share this one. Oh, okay. It's here. Well, добрий день. I didn't expect to be involved in the afternoon. I'm no lawyer. Так, не чекав, що його будуть просити виступати і після обіду, і він не з'являється юристом. But this is an important topic because as one of my slides showed, the very first legal recognition of Welsh from 1536 was in 1942, in the middle of the Second World War, when the Welsh Courts Act determined that the plaintiff, not as you say the guilty one, but the innocent one, decides the court proceedings. So let me say this one. So в 1950, is it 52 or 52nd, 1952 or 1942? В 1942 году був прийнятий спеціальний закон про судову систему у Валії, і там було вирішено, що той, кого обвинувачують, має право вибору мови, на якої буде вестися судове посідження. And from 1942 until about 1999, very few court cases were held in Welsh. They were mainly about the Welsh language and about what some people here might call terrorists, people who planted bombs or attacked government buildings in the name of language equality. І поміж 1942 годом і 1999 годом большая частка справ, які велися на валійській мові, були зв'язані з валійською мовою ці з терористами, які спробували зробити терористичні акти у ім'я підтримки мови. And then after the Welsh Parliament was established, when the United Kingdom devolved
functions to Scotland, Wales and Northern Ireland, a parallel Welsh judicial system was established for the first time. І пасля 1999 году, калі Великабрытанія аддала частку паўнамоцтвам для Валіі, была таксама створана асобная паралельная сістэма судовая ў Валіі. So because the Parliament now passes laws about Wales in Welsh and English, we have a very strong and growing legal profession in Wales. І з-за таго, што парламент прымае законы на двух мовах, з'яўляецца даволі значны сектар практыкі, юрыдычнай практыкі на валійскай мове. They're not called Welsh laws, they're called laws in and of Wales. Яны не называюцца валійскім правам, але правам у Валіі ці пра Валію. And most judges appointed to the Welsh circuit now are Welsh speakers, whereas before hardly any judge was Welsh speaking. І зараз большасць суддзяў, якія прызначаюцца ў Валіі, размаўляюць на валійскай мове без ніякіх праблемаў. Хаця раней у мінулым вельмі рэдка можна было знайсці суддзю, які мог бы весці справу на валійскай мове. That's not to say in the history of law in Britain there were no judges who spoke Welsh, but those judges were ambitious judges and would rather practice in Scotland or London or Manchester or Bristol rather than in Wales. І гэта не значыць, што ніколі не было людзей валійскага паходжання, якія маглі весці справу на валійскай мове, але часта гэтыя людзі пераязджалі ў іншыя часткі Великабрытаніі, у Шотландыю, у Англію, у Паўночную Ірландыю, і там працавалі суддзямі. And in fact, many of the leading legal minds or professors in Oxford, Cambridge, London have been Welsh speakers. The most famous is a man called David Williams, who developed British civil law for the Commonwealth. І шмат з тых, хто з'яўляецца вельмі віднымі прадстаўнікамі юрыдычнай навукі у буйных універсітэтах, у Оксфордзе, у Кембриджы і ў Лондоне, яны вельскага паходжання і умеюць размаўляць на гэтай мове, у тым ліку Дэвід Уільямс, які з'яўляецца адным з заснавальнікаў ці кадыфікатараў, калі так можна сказаць, прыватнага права. But as a proportion of all court cases in Wales, those which are held mainly in Welsh are still very, very small. Але калі мы паглядзім на агульную карціну, на вялікую карціну, то частка тых справаў, якія праводзяцца на валійскай мове, вельмі-вельмі маленькая. And in the last 8 years, under a government scheme to promote the Welsh language in subjects other than traditional subjects like history, geography, religion, you can now undertake to study law in 4 Welsh universities, and you can do the majority of your teaching, your subjects, in particular certain types of law, criminal law, through the Welsh language. І апошнім часам урад прадпрымае дзеянні для таго, каб пашырыць ужытак валійскай мовы па-за традыцыйныя прадметы, такія як гісторыя, геаграфія і рэлігія. І зараз можна ва ўсіх 4 валійскіх універсітэтах большасць прадметаў вывучаць на валійскай мове. But as you might imagine, in a country where English is universal, the judge may speak Welsh, the plaintiff may speak Welsh, but everybody else in the courtroom can't speak Welsh. The clerks, the lawyers, the support officers from the government, or what we have in Britain is welfare. If you can't afford to go to court, you can get government money to help you take a case against an industry or the government itself. So what you have is a paradox. The ability of everybody in the courtroom to speak Welsh, but perhaps only 6 people out of 42 able to speak Welsh. І вядома, што для таго, каб справа эфектыўна вялася на валійскай мове, трэба, каб не толькі суддзя і ісцец размаўлялі на гэтай мове, але таксама судовыя клеркі, тыя, хто будуць потым падтрымліваць працэс, сакратары паседжання. І часта бывае такая сітуацыя, што у пакоі, скажем, 40 чалавек толькі 6 могуць разумець, пра што ідзе гаворка.
But my assumption, my final comment, my assumption is over the next 30 years, you'll have a gradual evolution of the growth of the use of Welsh in the court system in Wales. And as we heard earlier about terminology, that isn't a huge issue in Wales because the Welsh language is sufficiently robust and innovative. It doesn't automatically translate Germanic, French, or English words. It goes back into medieval history and looks for cognates of Welsh legal terms which are there and with a slight adaptation can be introduced into modern terminology. І валійська мова дастаткова развита, і юридична термінологія не з'являється такою великою проблемою, бо часто вони звертаються до середньовічних текстів, у яких використовувалися ті інші теми, ті інші терміни, і потім з невеликою адаптацією ці терміни використовуються у сучасному юридичному обороті. So both Welsh and English versions of a legal judgment have to be exact. We know that. The Welsh government has a special unit which tries to create new terminology, new words which are apposite and fit the context. And the same is true in Catalonia, in the Basque Country, in Friesland, where people draw on their own language rather than using a loan word or an English word with a Welsh spelling. It's very important for the identity or the dignity of the language, if possible, to reach into the roots of that language and produce a unique term which is equivalent to a well-established English term. Вельмі важна забезпечыць дакладнасць перакладу, калі, напрыклад, судовае рашэнне на двух мовах, і для гэтага існуюць спецыялісты, якія праглядаюць тэксты і пераканацца ў тым, што пераклад сапраўды правільны. І часта сутыкаюцца з такой сітуацыяй, што можна выкарыстоўваць нейкі англійскі тэкст, англійскі тэрмін неяк адаптаваць, але таксама можна выкарыстоўваць мясцовы тэрмін і яго адаптаваць. І паводле прафесара Уильямса вельмі важна выкарыстоўваць менавіта мясцовыя словы, нават калі гэта дыялектныя словы, таму што яны больш правільна адлюстроўваюць сэнс, і гэта вельмі важна. But as a final comment, we know that what the profession, lawyers, judges, legal scholars use is one version of Welsh. What the average person uses is a large number of English words in the sentence. So you may have a completely Welsh sentence, but with the English legal text, word, uttered by a Welsh person. Although the judges and the legal types know the Welsh version, the average person just borrows English because it's functional, it's rational, it's realistic, and they're not trained as lawyers. So the reality is code switching is often used when reporting cases or when describing on television a certain rape trial or a murder or whatever. The average person isn't as bothered with finessing the language as we might be in this room. They just want to know what is the news and what is the result. So what do they use? They use subtitles, right? Or how do they do it to make sure that the average person understands? They use, well, they'll say something in Welsh. I'll say the sentence. Yeah. Mae iagir wedi cael ei ddifrydu I farwolaeth oherwydd... На практицы юридичные специалисты и звычайное насельніцтва выкарыстаюцца рознымі версіямі валійскай мовы, таму што юридичныя прафесіяналы могуць ведаць сапраўдныя тэрміны, старажытныя тэрміны, якія адаптаваны да сучаснасці. А у той же час, як звычайныя людзі, якія карыстаюцца гэтымі законамі, могуць часта ўстаўляць англійскія словы, і нават у афіцыйных дакументах часта выкарыстоўваюцца гэтыя англійскія словы для того, каб не рабіць вельмі цяжкім жыццё для звычайных людзей, якія могуць не зразумець сэнс таго ці іншага тэрміна. І паводле прафесара Уильямса гэта нармальна, таму што шмат тэрмінаў яшчэ не ўстаяліся, і важна, каб таксама быў функцыянал умовы пэўны. І, магчыма, праз нейкі час яны вярнуцца да сапраўды тых традыцыйных тэрмінаў, якія калісьці выкарыстоўваліся раней. Thank you very much, Professor Williams. І зараз, наколькі разумею, Валентина Мороз до нас долучилася. Калі ласка, зараз вам дається слово. Натисніть кнопку там.
На жаль, я не мела магчымасці слухаць дыскусію і ўсе даклады, якія гучалі сёння тут. Таму, калі я ў нечым паўтаруся, ці адпаведным чынам выкажу нейкія думкі, якія будуць гучаць не в унісон таму, што заяўлялася і адпаведным чынам асвятлялася тут у іншых дакладах, то рада я буду, што гэтая дыскусія можа, так сказаць, будзе звернута і на тыя пытанні, якія не заўсёды, магчыма, адлюстроўваюцца і ў нашым друку, і ў нашых вусных дыскусіях, і ў нашых падыходах выйсця з той сітуацыі, якая склалася ў Рэспубліцы Беларусь адносна ўжывання дзвюх дзяржаўных моў, беларускай і рускай. Калі я разглядаю гэты інфармацыйны матэрыял, які вы так ласкава нам падрыхтавалі, параўнанне мер падтрымкі выкарыстання беларускай і валейскіх моў, то, канешне ж, мне абсалютна ясна, што ўсё, што тут прапануецца, ці паказваецца адносна валейскай мовы, я б па поўным праве наклала на захады, на адпаведным чынам меры, якія прыдадуцца ў нашым сённяшнім і ў мінулым стагоддзі адносна дыялекту беларускай мовы, адносна беларускіх гаворак. Таму што, калі мы гаворым пра беларускую мову сёння, і ўчора, і заўтра, і на будучыню, то мы звычайна ўсё-такі арыентуемся на беларускую літаратурную форму мовы. А беларускія гаворкі, якія мы ратавалі ў 20 стагоддзі, складаючы дыялектныя слоўнікі, складаючы картатэкі, ладзячы экспедыцыі, і не толькі акадэмія навук, адпаведным чынам усіх вышэйшых навучальных устаноў, і студэнтаў, і выкладчыкаў, і падвіжнікаў беларускай мовы і беларускай лексікаграфіі, якія пакінулі нам гэтую спадчыну і захавалі гэтую спадчыну у выданнях не толькі ўласна лексікаграфічных, але і ў зборах фальклору беларускага, які у нас так пашаноўна і багата выдадзены у шматтомных выданнях менавіта інстытута, акадэмічных інстытутаў. Таму захаванне народна-дыялектнай мовы сапраўды у нас павінна было б больш фактурна, канешне, весціся, і тут нават пэўная зайздрасць узнікае, што у нас не было у поўнай меры такіх магчымасцяў, каб, допустим, дэтальна распрацаваць шматгадовыя сектаральныя праграмы па выратаванні або па захаванні, або па пэўнай пераарыентацыі ў тую самую культурніцкую, самадзейную нават сферу і гэтак далей. Гэта не вялося планава. Гэта ўсё было на, так уже скажам, на ініцыятыве тых, хто і сёння, допустим, ладзіць такі цудоўны праект. Здавалася б, усё ўжо разгледжана, ўжо ўсё падабрана, ўжо ўсё, а тым не меней, той шматгадовы праект, які ідзе сёння на 3-м канале, наперад у мінулае, 100 песень для Беларусі, а цяпер ужо па 1000, відаць, набіраецца. Гэта вось якраз і прыклад таго, як ініцыятывы увасабляюць вялікія справы на захаванне таго, чаго? Менавіта народна-дыялектнай асновы, якая легла в аснову літаратурнай мовы і якая на будучыню цяпер ужо не абавязкова па вусных недзе ці па зборах такіх жывых, а па запісах нашых будзе заўсёднай і невычэрпнай крыніцай папаўнення нашай беларускай літаратурнай мовы. І такім чынам тут пра меры падтрымкі мовы я сёння пастараюся расказаць коротка, менавіта толькі в адным ракурсе. Мяркую, што вы пагодзіцеся са мною, што любая з'ява, а тым болей з'ява, якая датычыцца мовы, яна павінна разглядацца і ў часавым канкрэтным кантэксце, і ў прасторавым канкрэтным кантэксце. Што да часавага кантэксту, то беларуская літаратурная мова сучасная, яна развіваецца і вывучаецца, і тут я цалкам пагаджаюся з тымі абагульняльнымі артыкуламі і высновамі, якія робіць прафесор Лукашанец і ў сваіх пісьмовых, і я думаю, тое самае сёння у такім плане прагучала ў яго вусным выступленні, што беларуская мова развіваецца і паўнавартасна, і паўнакроўна, і нічым яе статус не паніжаны
ні перед славянскімі, ні перед германскімі, ні перед романскімі мовамі сучаснага свету. Але гэта я гавару пра беларускую літаратурную мову. І на нашай канферэнцыі, я так бачу, таму што я прысутнічала часткова на пленарным паседжанні, і вось цяпер, і нават у тых назвах дакладаў, якія я чытаю ў канферэнцыі, усюды на першае месца вылучаецца менавіта камунікатыўная функцыя мовы. І гэта сапраўды адносна моў меншасцяў, дзе б яны не былі, гэта першасная функція. Што ж да развітых нацыянальных моў, а такой і з'яўляецца беларуская мова, тым болей, што мы ў ліку тых 150 прыкладна, ну недзе па падліках вучоных, і дзяржаў нацыянальных, і народаў, якія не толькі маюць багатую гісторыю, але гэтай гісторыі дасягнулі ў сённяшнім свеце найвышэйшай ступені развіцця моўнага, цывілізацыйнага. Мы стварылі літаратурную мову, мы стварылі на гэтай літаратурнай мове сваю класічную літаратуру. І гэта літаратура 19-20 стагоддзя, і гэта літаратура прадаўжаецца тварыцца і ў нашым 21 стагоддзі. Так вось я адносна таго, што статус беларускай мовы сёння вызначаны законам аб мовах у Беларускай ССР і Канстытуцыяй. Гэты статус дзяржаўны. Руская мова набыла гэты статус дзяржаўнай мовы менавіта ў Рэспубліцы Беларусь. У 1996 годзе, ну, адпаведна, ён быў ужо уключаны ў заканадаўства 96 года, наколькі я разумею. Тут я ўбачыла 98 год, і, магчыма, ў нечым я не даглядзела чыста заканадаўчыя, вось часавыя гэтыя. Ну, але, зрэшты, гэта не мае значэння. І такім чынам, пасля тых зменаў, якія былі ўнесены ў закон аб мовах у Рэспубліцы Беларусь і ў Канстытуцыю Рэспублікі Беларусь, руская мова, якая да гэтага мела афіцыйны статус, і таксама заканадаўчы гэты статус быў замацаваны ў Рэспубліцы Беларусь. Яшчэ ў БССР пры наданні беларускай мове дзяржаўнай 26 студзеня 1990 года, калі Вярхоўны Савет 12 склікання прагаласаваў за дзяржаўнасць беларускай мовы, у другім артыкуле гэтага заканадаўчага дакумента было адзначана, што рускай мове надаецца статус мовы міжнацыянальных зносін паміж народамі СССР. А гэта раўнацэнна таму, што ёй пакідаўся статус афіцыйнай мовы. Таму што, наколькі мне вядома, можа мне запярэчыць, і я не ўсе нюансы дакладна недзе прасачыла па дакументах, але ў савецкі час руская мова ніколі не мела дзяржаўнага статусу. Яна дэ-факта выконвала статус афіцыйнай мовы. А статус афіцыйнай мовы, ён не абавязковы для ўсіх без выключэння і ва ўсіх сферах. Статус афіцыйнай мовы, так як я бачу вось гэтых дакументаў валійскай мовы, ён прынагодны. Это значыць, што мы маем права выкарыстоўваць гэтую мову, дзе яна патрэбная ці неабходная. Але яна не абавязковая. Што да статуса дзяржаўнай мовы, то гэты статус абавязвае нас выкарыстоўваць і ведаць, і галоўнае валодаць гэтай моваю на ўсіх узроўнях у роўнай меры абедзвюма, як беларускай, так і рускай моваю. І вось гэты нюанс, ён адпаведным чынам і, ну так уже скажем, павінен улічвацца, калі мы ацэньваем сённяшнюю сітуацыю двухмоўя ў Рэспубліцы Беларусь. І калі мы сапраўды хочам знайсці тыя выхады, тыя хады, тыя захады, якія дапамогуць нам выйсці з якой сітуацыі. Заканадаўча дзве мовы родныя, а ў практыцы ўжывання беларуская мова ў пасіве, руская мова в абсалютным актыве. Я пастаралася разабрацца гэта, сыходзячы з таго, што не ва ўсіх сферах закон вось і адпаведным чынам практыка прымянення беларускай мовы маюць пераемнасць і пераход праз падставовыя дакументы. У нас ёсць Канстытуцыя. Дзяржаўнымі мовамі ў Рэспубліцы Беларусь з'яўляюцца беларуская і руская мовы. З гэтага заканадаўчага вось палажэння вынікаюць і адпаведныя артыкулы закона аб мовах, якія неапраўдана насычаны, і мы пра гэта ведаем,
І на гэта звяртаецца ўвага, і вось гэтыя аспекты таксама ўжо знайшлі адлюстраванне ў папраўках, якія ўносіліся ў дакументы, у гэты закон аб мовах. Неапраўдана ўжываецца які злучнік і ці прызлучок, што дае права носьбітам ці карыстальнікам абедзвюх моў ужываць ці абедзве мовы, калі гэта дарэчы, паралельна. Што мы маем на шыльдах, допустим, калі злева абавязкова запіс на беларускай мове, а справа на рускай мове. Але ж у вуснай камунікацыі вось такі паўтор, ён непрымальны, і таму у вуснай камунікацыі ці ў практыцы выкладання, ці ў практыцы навуковых даследаванняў даецца права выкарыстоўваць ці, гэта значыць, ці беларускую, ці рускую мову. Мы не будзем гаварыць пра тыя прычыны, якія паклікалі менавіта гэты перакос толькі на рускую мову. І адыход найперш навукоўцаў, найперш камунікатыўныя ўсе нашы інфармацыйныя сферы, і вельмі, так уже скажам, скрушна, што гэты адыход адбыўся ў сферы адукацыі на ўсіх узроўнях, як сярэдняй адукацыі, так і вышэйшай адукацыі. Я працавала ў тэхналагічным універсітэце 10 гадоў. І добра ведаю, як адбываўся пераход на беларускую мову ў 90-е гады, калі к 97-му году усе спецыяльныя кафедры, а гэта і арганічнай хіміі, і неарганічнай хіміі, а гэта і выдавецкай справы, гэта і матэматычныя дысцыпліны, і філалагічныя, і хімічныя, і фізічныя, усе без выключэння кафедры к 97-му году мелі не толькі вусныя лекцыі, але і ўсе пісьмовыя дакументы, матэрыялы, метадычныя, навуковыя на беларускай мове. І падручнікі, і манаграфіі, усё гэта было створана за непоўныя 7 гадоў вось гэтага перыяду, які умоўна мы называем беларусізацыяй. Пасля 97-го года, калі не было ніякіх распараджэнняў наконт таго, якую мову прыярытэтнай выкарыстоўваць і як гэтую сітуацыю разважаць, адбылося што ў беларускім заканадаўстве. Папраўкі былі ўнесены, і паколькі на рэферэндум выносілася пытанне, ці згодныя вы, каб руская мова была прыроўнена ў дзяржаўным статусе да беларускай мовы, і гэтая папраўка, якая была агучана як пераважная ў галасаванні, яна ўвайшла ў закон далучэннем рускай мовы ва ўсе заканадаўчыя артыкулы і рускай мовы. Дак вось пасля гэтага было упушчана вельмі адно важнае звяно. У нас ад 90-го года дзейнічала праграма рэалізацыі закона аб мовах. Гэтая праграма была разлічана на 10 гадоў, і найперш яна была арыентавана на школу, таму што тады было 10гадовае навучанне. І лічылася, што паступова, пачынаючы ад 3гадовага пераходу ў сферы афіцыйна-справавой, справаводства, і сапраўды я тут жартам пытаюся або расказваю, калі гэта маладзейшае пакаленне, ці ведаеце вы хоць адзін факт, каб ад 90-го года до 93-го года, калі ўжо сталі выдавацца ўсе дакументы на беларускай мове, быў хоць адзін факт, што нехта адмовіўся атрымаць ордар на кватэру толькі таму, што ён быў напісаны на беларускай мове. Вось. І такім чынам, якое звяно было ўпушчана? Гэтая праграма не была таксама удакладнена. У яе не былі ўнесеныя ўдакладненні. А гэтая праграма разлічана была на пашырэнне функцыянальнай беларускай мовы на ўсе сферы на працягу 10 гадоў, у тым ліку і ў адукацыйнай сферы. Раз гэтая праграма не была зменена ці удакладнена, то яна завісла. І вы ведаеце, толькі ў 2007 годзе гэтая праграма была знята з партала прававых актаў Рэспублікі Беларусь. Фармальна яна функцыянавала ўжо цалкам неадпаведная моўным сітуацыям да 2007 года. І цяпер зразумела, чаму не было у грамадства і адпаведных прафесійных сферах арыентацыі, што ж рабіць, як жа паварочвацца і як жа сапраўды выходзіць з гэтай сітуацыі, каб беларуская мова не траціла свайго функцыянальнага поля.
Што адбылося пры адсутнасці такой праграмы ці іншых дакументаў? Я зараз вам раскажу на прыкладзе нашай адукацыйнай сістэмы. Паводле нарматыўных актаў, Канстытуцыя і канстытуцыйныя артыкулы не ўсе маюць прамое дзеянне. Яны не ўсе маюць характар прамога дзеяння. Гэта значыць, калі запісана, што у 50-м артыкуле, што кожны мае права карыстацца роднай мовай, выбіраць мову зносін, то Канстытуцыя гэтым сказам, вот 50-го артыкула, яна ж не тлумачыць, што гэтая норма канстытуцыйная, яна толькі накладваецца на сферу побытавую, там, дзе чалавек сват, брат, госць, сусед, сын, бацька, і што яна не закранае гэты сказ менавіта афіцыйна з прававыя сферы, ні сферу навукі, ні сферу адукацыі, ні сферу культуры. І ў гэтым плане заканадаўства павінна было б усё гэта, ну так скажем, дыферэнцыявана паказаць. Не толькі ў законе, але ў падзаконных актах. У якіх у прыватнасці? Вось у нас на стадыі завяршэння, але ўсё яшчэ на стадыі завяршэння, прыняцце устава, не устава, а менавіта кодэкса адукацыйнага. Чаму ён так доўга ідзе? Чаму так доўга гэтая справа зацягнулася? Таму што адукацыйны кодэкс, ён мае прамое дзеянне, і ўсе тыя нарматыўныя заканадаўчыя палажэнні, якія мы адлюструем у адукацыйным кодэксе, яны ўжо будуць заканадаўчымі нормамі прамога дзеяння для любой школы, добра, для любой гімназіі. І калі в адукацыйным кодэксе будзе прапісана пра тое, што кожны настаўнік мае права выбару мовы, навучання і выхавання, а вы дзе-небудзь бачылі гэтую норму? Яна нідзе не прысутнічае. Аказваецца, толькі права выбару маюць бацькі, і то адзін раз у жыцці, калі яны пішуць заяву ў першы клас. І вось напісаў, і прытым яны не абавязкова павінны ўказваць, што яны хочуць, каб дзіця іх вучылася на беларускай мове ці на рускай мове. Дастаткова некаторым дырэктарам школы гімназій, што яны напісалі гэтыя заявы на рускамоўным бланку. Уяўляеце, якая парадаксальная сітуацыя? І гэты рускамоўны бланк ужо залічваецца як дакумент, якім сігналізуе бацька ці маці, што яны хочуць, каб сваё дзіця навучалі яго дзіця 11 гадоў у школе толькі на рускай мове. Гэта парадаксальная сітуацыя, і яна неадпаведная рэаліям і прытым таму двухмоўю, якое ў нас усталявалася. У нас дзяржаўнае ўсеагульнае двухмоўе. У нас штучнае двухмоўе, яно не заснавана на этнічных групах, якія ў нас прысутнічаюць. Паводле таго перапісу 2010 года у нас усяго толькі 12% рускіх. Тут, паводле перапісу, 17 самая большая лічба ў Мінску, па іншых рэгіёнах яшчэ меншая колькасць. У нас няма этнічнай супольнасці рускія. У нас толькі ёсць прадстаўнікі рускай, азербайджанскай і іншых нацыянальнасцяў. А асноўная нацыянальная супольнасць, якая этнічна праз мову народнасці прайшла і цяпер функцыянуе як нацыя, яна была, ёсць, застаецца і нічога не паказвае на тое, што яна не застанецца асноўнай нацыянальнай супольнасцю. Значыць, усё, што мы робім у плане захадаў мовы, павінна быць зарыентавана на яе. Тут я яшчэ толькі дазволю сабе адзін нюанс, каб завяршыць ужо гэты шэраг дакументаў, якія б усё паставілі на месца. Калі ў нас дзяржаўныя дзве мовы, беларуская і руская, значыць, у нас павінны быць і школы змешанага тыпу. Так, мы парупіліся пра тое, каб ствараць гімназіі для выхавання беларускіх нацыянальных элітаў, але нават у Мінску іх недастаткова. І гэты тып навучальных устаноў, ён павінен заставацца і пашырацца. Але ж усе астатнія, адлучаныя ад беларускай нацыянальнай мовы, яны атрымліваюцца, выхоўваюцца праз адукацыю дзяржаўную, як несапраўдныя беларусы. Таму што яны, не маючы доступу дастатковага і на стадыі пачатковага выхавання, ды яшчэ і ў дашкольным выхаванні, успрымаюць беларускую мову як мову, выбачайце, нейкага іншага народа, да якога вось яго так ласкава далучаюць 1 гадзінай на тыдзень у дзіцячым садку. У ямкі Брыля пра 80-е гады, калі сапраўды была поўная русіфікацыя ўсёй школьнай сістэмы ў вялікіх гарадах,
захаваўся такі абразок. Ёсць такі абразок у яго друкаваных абразках. Іду з малымі ўнукамі па алеі дзіцячага парка. Ну, мы будзем меркаваць, што гэта парк Міягоркага. Перада мною два незнаёмыя хлопчыкі. Адзін кажа, у наступным годзе я пайду у школу і буду там изучаць англійскі язык. А другі, каб было яшчэ спраўней, яму дадае, а я, как пойду в школу, буду изучать белорусский язык, потому что там всегда тепло, и поеду в Белоруссию, тогда еще была такая форма, потому что там всегда тепло, и они все черные. Такого не придумаешь, піша Ян Кабрыль. І сапраўды, гэта была тая жахліва парадаксальная сітуацыя, якая абсалютна ніякіх аналагаў сёння не знаходзіць у нашым жыцці. І вось адзінае выйсце якое, гэта значыць, вось гэтую ланцужок заканадаўчых актаў ад Канстытуцыі да устава школы прывесці ў адпаведнасць. Гэта значыць, што уставы школ не павінны пісацца ад нейкіх такіх вось уяўных фактараў і паказчыкаў, а яны павінны быць на канкрэтных аргументах, і галоўнае, што яны павінны дэманстраваць змешаны характар, беларуска-рускі характар усіх нашых сярэдніх навучальных устаноў, калі яны не з'яўляюцца элітнымі установамі па выхаванні беларускіх нацыянальных элітаў. Выбачайце за сумбур, дзякую за ўвагу. Дякую вялікі, спадарня Валентина. Калі ласка, долучайтеся до нас, бо зараз у нас будуть питання. Спадарня Валентина, сідайте, калі ласка, тут, бо у нас потім будуть питання. Я не сказав, що спадарня Валентина з Академії Міністерства внутрішніх справ Республіки Білорусь. Тому може впливати на впливових людей у нашій країні. Ну, вучоба і уплив, вони вельми близько. І зараз у нас є хвилину 10, ми пізніше почали, на питання і відкази. Ці є одразу питання, підніміть руки, ласка, 1, а є ще питання 2, 3. Окей, 3 питання. Я так само одно питання задам, буде 4 агулом. Моє перше питання про тое, які були гаранти у Савецькім Союзі. Бо я був доволі малим у тыя часи, але є люди тут більш старейшого віку. З одного боку, напевно, не було так усе прописано, з іншого боку, були певні практики. Наприклад, телебачення було усе на білоруській мові, назви, здається, на білоруській мові, ось як я пам'ятаю, коли я ще зовсім був маленьким. Але, можливо, нешта блитою, і було б ось цікаво людей більш сталого віку, як це порівняти, коли ми з Совєтським Союзом. Я розумію, що різні періоди були у Совєтському Союзі, але ось кілька слов хотілося почути. Наступне питання, коли ласка, Кирил. Ми зберемо 4 питання, потім будуть відкази, а потім поглядимо. Я б хотіла питання до спадарні Валентины. Перше, хотела бы высветлить, як вы разумеете развивать диалекты белорусской мовы. Развивать это як. А кроме того, хотела бы запярэчыць адносна адсутнасці программ по збіранні і захаванні матэрыялаў беларускіх народных гаворак. Гэта не вельмі корректно. Ласка, представьтеся, каб мы ведали. Я Вероніка Курцова, Інститут мовазнаўства, Нацыянальная академія навук Беларусі. Дякую. Це перше питання. Другое питання так само там я бачу, есть, у конці там есть, а потім 2 спереду. Так. Наконт правового портала. Вы згадали, Владимир Кошин, Інститут мовазнаўства. Вы згадали, что у вас есть на сайті система перекладу. Я ими покористаўся. Одна з Google, а іншая уласная распрацоўка. І хацеў бы запытацца, які сэнс у гэтых сістэмах, калі яны даюць абсалютна скажоны тэкст, і нават не проста скажоны, а неверагодны тэкст, скажем, мякка. Які сэнс у гэтым? Яны не даюць ніякай інфармацыі праўдзівай. Дякую. Это другое питання. Третє, калі ласка, Олег, так. Дякую вялікі. Тушинский Денис уже представлявся, здаецца. Пытанне такое. Пытанне да паважаных юрыстаў. Вяртаючыся да міжнародных аспектаў. Пра 2 юрыдычныя рашэнні. Адно з іх гэта валійскае рашэнне. Сістэма моўных стандартаў. Трэба, магчыма, патлумачыць, што сістэма моўных стандартаў это, па сутнасці, кароткія інструкцыі для дзяржаўных службоўцаў у пэўных сферах. Напрыклад, напісана:
Да, это у подзаконным акте написано. Калі да вас... Калі вы з'яўляецеся дзяржаўным службоўцам і да вас паступае тэлефонны званок, вы перш-наперш павінны запытацца, ці жадаеце вы, каб я адказаў вам на валійскай мове. І калі вы чуеце адказ так, вы абавязаны адказаць на валійскай мове. Гэта першае юрыдычнае рашэнне. Другое рашэнне датычыцца канадскага мовнага заканадаўства, а менавіта гэта сістэма запатрабаванасці. Напрыклад, у Канадзе вельмі часта ўжываецца ў законах такая фармулёўка. Калі, напрыклад, у пэўных аэрапортах краіны запатрабаванасць паслуг на мінарытарнай мове будзе... Давайте без мікрафона. Да. І так, калі у пэўных аэрапортах краіны запатрабаванасць паслуг на мінарытарнай мове будзе большай за 5%, то увесь наступны год паслугі мусяць аказвацца на гэтай мове. Там ёсць выбар толькі паміж англійскай і французскай. У мяне пытанне да паважаных юрыстаў наконт гэтых двух юрыдычных рашэнняў. Ці лічыце вы, што іх мэтазгодна выкарыстоўваць у Беларусі? Дзякуй. Дякую. І, здаецца, было чацвёртае пытанне, але я не памятаю, дзе, ці гэта маё было чацвёртае. Окей, напэўна, маё. Калі ласка, можа, у такім парадку адкажам, як у адваротным парадку, пачнем з вас. Так. А напомніце мне першае пытанне. Першае пытанне пра дыялект, што вы маеце на ўвазе, другое пра захаванне спадчыны. Так. Я хотела поправдаться, что тут не столько некорректная была моя гэтая фраза, ці адпаведным чынам сказ, колькі спешная, паспешлівая. Я мела на ўвазе, што можа адносна ўяўляючы, як і ў якім напрамку, і галоўна ў якіх маштабах велася праца па захаванні беларускіх гаворак, беларускіх дыялектаў, гэта значыць дыялектнай лексікі. І я, як са свайго досведу, канешне, нічым не ставлю пад сумненне, што гэта тытанічная праца, што гэта вялікая праца. І прытым гэтая праца, яшчэ раз паўтару, велася найперш акадэміяй навук, потым усімі выкладчыкамі і студэнтамі філалагічных факультэтаў, якія ў нас былі, і трэцяе, тымі падвіжнікамі, хто сам па сваёй волі, па сваёй зацікаўленасці таксама клаў і час, і сродкі на тое, каб гэтыя ўсе словы запісваліся, каб яны друкаваліся і каб яны былі захаваныя ў пісьмовым выглядзе. Натуральна ж мы ведаем, што якраз на працягу 20-го стагоддзя тварылася і форма нацыянальная літаратурнай мовы. І ўсё гэта таксама адбывалася на аснове беларускіх дыялектаў. Вот па той заканамернасці, па тых законах адбору, які у нас быў намечаны яшчэ ў эпоху сярэднявечча, калі мы стваралі першы раз вось тую літаратурную форму на старажытнай беларускай літаратурнай мовы. Тое паўтарылася, але ўжо ў іншым часе, на новым узроўні, у 20-м стагоддзі пры ўдзеле дзяржавы. І таму я, калі нешта не так данесла, прашу у вас выбачэння, але і пра праграмы, канешне, яны, гэтыя праграмы ад 20-х гадоў і да канца, і да сённяшняга часу, канешне ж, сістэматызацыю, падыходы выдатна, так уже скажем, выдатнае прымяненне знайшлі, і дзякуючы таму, што менавіта гэтыя былі праграмы распрацаваны, і што па іх мы збіралі сістэму лексічных сродкаў, менавіта гаворак. Але калі я гавару, я не гаварыла, мне здаецца, пра развіццё дыялектаў. Я гаварыла пра захаванне дыялектнай мовы і гаворак. І яно можа быць таксама ў іншым ракурсе. Праўда, пра гэта можна гаварыць доўга, але вось Ігор Лявонович успрыняў, калі была прэзентацыя тлумачальнага слоўніка вось тут, у гэтай зале, ён успрыняў гэта як пажаданне, і я радая была, што сустрэла разуменне ў гэтым плане. Таму што, калі мы сёння адгортваем любы літаратурнай мовы сённяшні слоўнік, мы, канешне, бачым,
што ў ім вельмі не хапае і экспрэсіўнай лексікі, і тых самых памяшальна-ласкальных формаў, і тых самых сінонімаў з дыялектнай мовы, якія маглі б цяпер і зараз, нават без гэтай шырокай апрабацыі ў літаратурнай форме мовы, стаць нормай сінанімічнай тых ужо слоў, якія ўстаяліся тыя ядра слоў. Вось у гэтым плане я б гаварыла пра развіццё нашай літаратурнай формы мовы, якая мае вельмі грунтоўную падставу. Дзякую. Адносно пытання да якасці перакладу. Я хацеў бы удакладніць, а што вы перакладалі і на якім сайце? Так, а перакладчык дзе? У якой сістэме? На якім сайце? На сайце Правабай перакладчыка няма. Перакладчык ёсць на сайце... Там, дзе ў вас два перакладчыкі, Google і ўласная распрацоўка. Гэта сайт Эталона онлайн. Так, Эталон онлайн. Так. Што датычыцца перакладу кодексу аб шлюбе і сям'і, ёсць пераклад, зроблены экспертным саветам па перакладу заканадаўчых актаў. Я не пра гэта. Які сэнс у машынных перакладах там, дзе яны мусяць проста быць забаронены машынныя пераклады? Не, ну гэта... У заканадаўстве не мусіць быць ніякіх машын. Гэта вы ўзялі такі частны, скажем так, выпадак. Вось. А сэнс машыннага перакладу, калі чалавеку патрэбна зразумець сэнс заканадаўчага акта таго ці іншага, ці выкарыстаць яго для падрыхтоўкі нейкіх дакументаў. Канешне, ён патрабуе апрацоўкі. Але тое, што я прачытаў, ён цалкам сказіў сэнс дакумента на рускай мове. Ну, я вам кажу, што ёсць, скажем так, ужо чалавечы пераклад гэтага заканадаўчага акту. Паглядзіце іншыя дакументы. Але проста я не бачу сэнсу увогуле мець такія сервісы на такіх сур'ёзных сайтах. Ну, гэта ваша прыватнае меркаванне. Дзякуй. То есть і можна потым гэта абмеркаваць падчас перапынку, напрыклад. І у нас засталося яшчэ некалькі пытанняў пра гаранты і магчымыя падыходы да гарантыяў. І як было яшчэ, здаецца, і маё было пра Савецкі Саюз таксама. Мне застаецца пра Савецкі Саюз? Я, здаецца, маладзейшы за вас. Гаранты. Тое, што тычыцца афіцыйных зваротаў, пісьмовы у нас павінны адказвацца на мове звароту дзяржаўнай мовы. На жаль, да вусных зваротаў гэта пакуль не прымяняецца. І вось я звычайна карыстаюся беларускай мовай, калі звяртаюся да дзяржаўных устаноў. І заўжды на іншым канцы, калі гэта па тэлефоне, там радуюцца, што мне некалькі разоў так і казалі, а я вам не абавязаны адказваць па-беларуску, я буду адказваць па-руску. Мне здаецца, гэта не зусім правільна, гэта трэба змяніць. І яшчэ што трэба змяніць? Адміністрацыйныя працэдуры, яны павінны таксама аказвацца на мове звароту. Бо вось, калі я ў падатковую інспекцыю звяртаюся, там заўжды мне кажуць, а адміністрацыйныя мы не павінны вам працэдуры рабіць на беларускай мове. Вось. Што тычыцца Канады, гэта якраз тая краіна, дзе вызначана месца пражывання франкафоннай групы і англамоўнай групы. Таму, мне здаецца, іх прыклады для нас не лепшыя. У нас абедзве мовы павінны быць паўсюль. І ў аэрапорце, і ў краме, куды чалавек не прыходзіць, акрамя прыватных адносін. Там можна размаўляць на якой заўгодна мове, на ангельскай, на нямецкай, на олбанскай. Гэта ўжо ваш выбар. Ну і пра Савецкі Саюз. Можа, професор Лукашанец можа расказаць пра Савецкі Саюз крыху. Калі ласка, Кирилл, дайце мікрафон. Там кто? Вы не памыліліся, я сапраўды добра памятаю савецкія часы. Я, честно сказаць, не вельмі ўнікаў тады ў гэтыя моманты, але я дакладна ведаю, што
усе заканадаўчыя акты абавязкова перакладаліся у Рэспубліцы Беларусь ці ў Беларускай ССР на беларускую мову. Гэта рабілася фактычна, так сказать, не аўтаматычна, але гэта, так сказать, рабілася абавязкова, адначасова, і гэтыя беларускамоўныя заканадаўчыя акты зацвярджаліся і мелі законную юрыдычную сілу. Вот пра што я гаварыў, што трэба нам вярнуцца зараз таксама да гэтага. Вот. Што датычыцца там, якія яшчэ былі пытанні адносна савецкіх часоў? Назвы, там, тэлебачання, наколькі я памятаю, было ўсё па-беларуску ці не? Значыць, што датычыцца тэлебачання, сапраўды быў беларускамоўны канал асобны, але я не ўпэўнены, што ён быў цалкам беларускамоўны. Напэўна, ўсё-такі фільмы там і нейкія дублявалі, трансліраваліся на рускай мове таксама. Вот, але, конечно, ён быў значна больш беларускамоўны, чым цяперашнія беларускія каналы. Праўда, трэба сказаць, што ў той час былі крышку іншыя сродкі масавай інфармацыі, і у нас былі вельмі добрыя беларускамоўныя радыёканалы. А радыё было ўключана ў кожнага грамадзяніна ў кватэры, у доме, і гэта таксама стварала моўны фон у, скажем так, у побытавай сферы. У побытавай сферы, таму што, скажем, я знаю, што ў вёсках радыё не выключалася з раніцы да вечара, і заўсёды была чуваць узорная беларуская літаратурная мова, і гэта, сапраўды стварала пэўны фон. Так што вось такая сітуацыя была на той час. Дзякуй. То есть нам ёсць чаму павучыцца нават з мінулых часоў у нашай краіне. А вот што датычыцца яшчэ праблемы, што руская мова не была і ў савецкія часы дзяржаўнай мовы, гэта была вельмі такая, я не знаю, так сказать, спецыяльна ці так стыхійна, як бы узважаная моўная палітыка. Таму што я паўтараю, што аднолькавы статус моў, ён здымае вастрыню праблемы за змагання за раўнапраўе і падтрымання мовы ў якасці, так сказать, сродку зносін. І ў гэтым сэнсе гэта праблема процістаяння моў па статусе і па сферах ужывання у нейкай ступені нівеліравалася і ў Савецкім Саюзе. Я просто магу прывесці адзін прыклад з замежнай практыкі. Вы, напэўна, ўсе добра ведаеце гісторыю французскай мовы ў канадскім Квебеку, калі на працягу стагоддзяў там была толькі адна афіцыйная мова англійская, французская мова не мела гэтага статусу, і все франка-канадцы, яны, так сказать, настойліва змагаліся за раўнапраўе сваёй мовы і адначасова зберагалі яе як сродак зносін. Яны вучылі, ведалі і карысталіся ёю. Як толькі ў 1967 годзе была прынята ў Канадзе хартыя аб мовах, і французская мова набыла статус дзяржаўнай нароўні з англійскай, усе франка-канадцы сталі актыўна пераходзіць у сваёй дзейнасці на англійскую мову. І толькі пасля ўрад Канады прыняў спецыяльныя заканадаўчыя акты, накіраваныя на падтрыманне французскай мовы. Я гэта гавару для таго, што вот і ў нашай сённяшняй сітуацыі вот гэты статус дзяржаўнай мовы у значнай ступені ускладняе яе пашырэнне ў тыя сферы, у якіх яна павінна ўжывацца, менавіта таму, што як бы аднолькавы заканадаўчы статус здымае вастрыню праблемы. Дзякую. Дзякуй вялікі за каментары. Мы уже на 15 хвілін пазней. Александр Александрович, мне 2 разы на розных дысцыплінах філфака даводзілася адказваць на пытанне беларуская мова як форма нацыянальнай культуры. Мне здаецца, гэты тэзіс якраз і з'яўляецца вызначальным адносна статусу беларускай мовы ў БССР. Беларуская мова... Праблемы, як я гавару, ментальна-псіхалагічна кшталту. Але ў праграмах і адпаведна афіцыйным гэты тэзіс быў. Так, дзякуй вялікі за цікавую дыскусію, і шмат праблемаў узнялі, пачынаючы ад дэпалітызацыі мовы да адкрыцця школаў, і наколькі мова рэальна служыць як сродкам камунікацыі, а не проста нейкім цырыманіяльным элементам. І зараз мы пераходзім да чацвёртай панелі, на якой мы сабралі практыкаў, і аднаго практыка юрыста, практыка ў сферы бібліятэчнай справы, практыка ў сферы IT, для таго, каб абмеркаваць праблемы дзвюхмоўя ў гэтых сферах. Калі ласка, гаспадар Данілевіч. Так, мы сядаем уже на месца, і новыя выступоўцы, калі ласка, займаеце месца, і падзякуем тых, хто выступіў, праз апладысменты.
Нема перепинку. Працюємо без перепинку. 5 хвилин перепинок, добре, що не зробили. Так, задаю можна. Стакани користаємося. Шматразовує. Скажіть, ви ще будете у Мінську трохи? Завтра буду. Ну, ми з вами зрозуміли, що це... Ну, я могу зайти, коли треба нечто Не, ну, обміркувати. Игорь Иванович хотел, и мы могли бы, может, обмерковать, так сказать, какие-то такие сухой проект. Добре, добре. Я вот на вот уже придумал назву. Ага. Лингвистичные, правовые, эдукационные аспекты национального функционального.
Проверка. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Шановні колеги, просим занять место в зале, починаем посяджение. Добрый вечер, шановне господарство. Спазняемся мы, як звычайно, на белорусских конференциях. Это отбывается. Я уже не первый раз у апошней стадии працую и звычайно кажусь, ну так хутенько. Тому я буду мало казать и больше слова дам другим чальцам, поважаным коллегам. Меня зовут Александр Данилевич, я заявленный як супрацоўнік Беларускага дзяржаўнага універсітэта, это правда.
я з'яўляюся дацэнтам факультэта міжнародных адносін, а таксама практыкуючым адвакатам. І кажучы крышку словаў як дакладчык, як і мадэратар, канешне, пра практыку я буду казаць, акрамя таго, што ўжо закраналі дакладчыкі раней, сёння пра тое, з чым сутыкаецца выкладчык у беларускім універсітэце, які карыстаецца ці хоча карыстацца беларускай мовай, а таксама адвакат у сваёй практыцы. Ну, як дацэнт Беларускага дзяржаўнага універсітэта, я асноўную праблему, хацеў пытанне задаць, а потым падумаў, калі я пытанне задам і вы пачуеце адказ, то я не змагу нічога ўжо сказаць у сваім выступе, вырашыў не задаваць гэтае пытанне. Пытанне замежнымі студэнтамі. Да? Ну, ёсць дэклараванае права, увогуле ніхто не замінае мне чытаць лекцыі на беларускай мове, акрамя кітайскіх студэнтаў. Бо я памятаю яшчэ 90-е гады, я быў маладым тады чалавекам і студэнтам, я памятаю арабаў, якія размаўлялі па-беларуску ў Мінску. Яны заляцаліся да беларускіх дзяўчат на беларускай мове. Казалі, дзяўчаты, паедземце з намі, вось мы тут на файным БМВ. Гэта праўда. То было, бо была сістэма, ну, былі выкладчыкі і выкладалі беларускую мову, яна была дзяржаўнай, арабы размаўлялі на беларускай мове. Зараз я не ведаю, як гэтым, што рабіць. Ну, ведаю, альбо даваць мажлівасць вывучаць беларускую мову, тады як расказаць туркменскаму студэнту, які ўжо валодае ці нейкай ступені рускай мовай, беларускай выключна. Я не ведаю ніводнага туркменскага студэнта, які валодае беларускай мовай. Ведаеце, добра. Ну, іх не шмат, я так думаю. Адзін. І ён беларус, нарадзіўся ў Туркменістане. Вось, і як вот з гэтай праблемай працаваць, бо даваць ім нейкі выбар, да? Вось вы будзеце вучыць расійскую мову, рускую мову, альбо беларускую мову. І потым, як вырашаць з лекцыямі. Да? По беларускім студэнтам я магу чытаць лекцыі на беларускай мове, магу чытаць лекцыі на расійскай. З туркменскімі, кітайскімі студэнтамі гэта праблема. Трэба іх навучыць беларускай мове. І я ведаю, што ёсць такія курсы на юрфаку БДУ па гісторыі права Беларусі. Традыцыйна яны чытаюцца на беларускай мове. Вось мой калега з юрфаку тут быў, я можу спытаць, як гэта робіцца зараз? Можа, нейкі курс пісьмовы на рускай мове ім даецца? Я не ведаю. На мой погляд, гэта тое, што увогуле з'яўляецца праблемай для сістэмы адукацыі, бо то, што ёсць замежныя студэнты, гэта нармальна. Зусім цалкам нармальна, гэта добра, гэта грошы, гэта міжкультурныя адносіны, гэта добра для нашых універсітэтаў, але трэба вырашаць, на якой мове іх рыхтаваць. Зараз таксама вядзецца не тое, што дыскусія, але ўжо ёсць такі мейнстрым, кажучы па-ангельску, гэта выкладанне на англійскай мове. Я кажу, у нас тут праблема з беларускай мовай, мы на англійскую мову ўжо пераходзім. І ўвогуле, калі заробак не вельмі вялікі будзе у выкладчыка, які яму ўвогуле сэнс выкладаць на англійскай мове, калі яго заробак павялічваецца на 20%, напрыклад, так. А беларускую мову мы забываем. Гэта што тычыцца тых праблемаў, якія існуюць у універсітэце, акрамя таго, што ўжо абмяркоўвалася калегамі раней, што тычыцца практычнай дзейнасці у прававой сферы мяне як адваката, я, канешне, як адвакат заходжу з мовы кліента. Калі кліент да мяне звяртаецца на расійскай мове, я працую з ім на расійскай мове. Па-англійску я ведаю англійскую мову. Па-англійску. І калі па-беларуску, канешне, я рады працаваць з ім па-беларуску. З кліентамі, тут все проста. Ён дыктуе гэтую мову. Вось вельмі цікавая была прапанова наконт роўных умоў карыстання расійскай і беларускай мовамі у юрыдычным абіходзе такім. Гэта не зусім мажліва ў працэсе
Бо я сам як адвокат, я занимаюсь представлением интересов своих клиентов у судах, и судовые кодексы, яны кажуць об одной мове справаводства. Неможливо з практычнага пункту гледжання вести процесс. Я не занимаюсь криминальными справами, не могу сказать, вот мой коллега Самар не рассказывал о том, как это регулируется у криминальном кодексе процессуальном. Зусім не маю ніякага досвіду ў гэтай сферы, ніколі не займаўся і не планую, але у гаспадарчых судах эканамічных яны зараз называюцца і у цывільных справах іных, у агульных судах так званых. Праблема з беларускай мовай, з жыццём беларускай мовы, а яна ёсць. І з майго досвіду, па-першае, тое, што персанал, ён не заўжды, я кажу нават не пра суддзяў, да? Я кажу пра сакратароў, памочнікаў, яны не заўжды валодаюць мовай. У мяне была такая сітуацыя. Яны павінны валодаць. У меня была такая справа, мы зрабілі, был украінскі кліент, я сказаў яму, на якой мове будем рабіць эту позву? Ну, на беларускай можа зробім. Давайте на беларускай зробім. Ну, добра, я зрабіў усе документ на беларускай мове, перакладаў было не шмат. Я прыйшоў працэс, пачаў на беларускай мове, там, дзіўныя вочы такія, могу, ну, конечно, можете, да. Но тут такая проблема, что помощник, сакратар, ён расіец. Ён не суддзя, ён працуе ў беларускім судзе, і ён не валодае. Ну, што? Ён не валодае, ну, фізічна не валодае. Можна запытаць, конечно, перакладчыка. Ну, гэта был такі дзіўны працэс на расійскай мове, на беларускай мове. Потым мы написали апелляцыйную скаргу з адменай. Мы хотели отменить, решение было не в нашу пользу. И написали, что суддя зрабіла свое вырашэнне на расійскай мове. Хотя мы пачыналі ўсё па-беларуску, і поза была на беларускай мове. Я написал, але ну, гэта было не летась, некалькі гадоў таму. И судьи апелляцыйнай інстанцыі, яны сказали, написали, отказали. Так само написали, ну у нас же две было дзяржаўная мова, праблемы няма. Но гэта парушэнне артыкула 6 працэсуальнага кодексу, бо альбо руская, альбо беларуская. Вы павінны так рабіць. Гэта было парушэнне. Ну добра. Зрабілі так. Хотя могу сказать, что ёсць і суддзі, і сёння я размаўляў раніцай з суддзёй эканамічнага суда, з якім меў такі пазітыўны досвед працэсу на беларускай мове. Ну, увогуле, цяжкасці, конечно, тут ёсць. І я хотел сказать про тое, что у працэсе, на жаль, на двух мовах весці ніяк не будзе мажліва. І гэта трэба ўлічваць, калі рабіць такія прапановы наконт двухмоўя. Што тычыцца версій нарматыўна-правовых актаў на дзвюх мовах афіцыйных, я цалкам за, гэта павінна быць, цалкам згодны, а ў працэсе, ну, мы павінны зыходзіць з таго, што істец, той, хто накіроўвае тую позву ў суд, ён павінны вырашаць, на якой мове будзе гэты працэс. І, конечно, любыя адмовы суддзі са спасылкамі на тое, што ён не ведае мову, гэта ўсё парушэнне заканадаўства. Суддзя павінны, ну і сакратар таксама, калі ён працуе за грошы беларускіх падаткаплацельшчыкаў, ён павінны ведаць беларускую мову, бо ўсё астатняе, ну, гэта неадукаванасць і, прабачце, хамства, бо нават калі ты прыехаў у эту краіну, ты павінны паважаць гэтых людзей. Калі я еду ў другую краіну, я павінны паважаць звычаі і мову гэтай краіны. Вось. Ну, пэўна, гэта ўсё, што я бы хацеў расказаць майго досведу. Я, улічваючы, што у нас бракуе часу, хацеў бы перадаць наступнае слово маім калегам па панелі. Хто хоча з вас, шановныя, пачаць? Ну, дам слово Юрасю Гіцевічу, чалавеку, які займаецца у Акадэміі навук перакладамі, я так понимаю, аўтаматычнымі перакладамі, сістэмамі сінтэзу маўлення.
з расійскай мовы на беларускую, і гэта вельмі цікава. Я думаю, паслухаць, як гэта адбываецца з выкарыстаннем сучасных тэхналогій. Калі ласка. Дзякуй вялікі за прадстаўленне, спадар Александр. Дзякуй вялікі арганізатарам за запрашэнне на канферэнцыю і магчымасць прадставіць тую працу, которую мы робім у аб'яднаным інстытуце праблемы інфарматыкі Акадэміі навук Беларусі. Таксама ёсць удзельнікі у нас з іншых устаноў, такіх як Беларускі дзяржаўны універсітэт, таксама Беларускі дзяржаўны лінгвістычны універсітэт. Калі коротко казаць пра тую тэматыку, которая заяўлена, то яна можа быць трошечкі з іншага боку заходзіць. Мы заходзім не з боку нават гуманітарнага, не з боку нават тэхнічнага, а з боку даступнасці інфармацыі для розных слаёў насельніцтва, а менавіта для людзей з інваліднасцю па зроку, ці таксама тых людзей, якія могуць, зрок іх можа стамляцца, людзі могуць траціць зрок, ці людзі ў гэты час могуць не мець магчымасці глядзець. Потому что наша лабараторыя займаецца менавіта праблемай, як навучыць машыну размаўляць, ці як навучыць машыну з размоўнай мовы пераводзіць гэта ў тэкставую форму. Такі пераход вусная, пісьмовая, пісьмовая, вусная. І канкрэтна зараз хочацца коротка пра гэта распавесці і паказаць менавіта нашыя напрацоўкі. Калі паглядзець статыстычныя звесткі, то у свеце налічваецца вялікая колькасць людзей з тых, хто ці не бачыць, ці з пашкоджаным зрокам. Касмічныя лічбы, конечно, 40 мільёнаў тых, хто не бачыць, і больш за 250 мільёнаў людзей з дрэнным зрокам. Калі паглядзець на Беларусь, то сапраўды атрымаць дакладныя звесткі вельмі складана, но ёсць такая лічба, як 30 000 людзей слабабачачых. Прыкладна 500 чалавек навучаецца дзяцей у агульнаадукацыйных школах, але калі да гэтага таксама дадаць такія фактары, як паўсюдная інфарматызацыя, выкарыстанне мабільных тэлефонаў, якія, конечно, не дабаўляюць зрока, а адымаюць, і тое, што людзі пасля 60 год ўсё роўна хочуць чытаць, глядзець, то зрок ён пастаянна прытупляецца і шкодзіцца. Таму гэта праблема, яна такая даступнасць інфармацыі, яна тычыцца людзей, амаль што чвэрці жыхароў Беларусі. Раней слабабачачыя людзі, конечно, яны былі даволі ізаляваныя ад грамадства, патрэбна было ім дапамога, і зараз, конечно, гэта так ёсць, але цяперашнія тэхналогіі дазваляюць слабабачачым людзям не замыкацца ў сваім асяроддзі, а сапраўды выходзіць у такую віртуальную прастору, кіберпрастору і камунікаваць з тым ці іншым колам людзей. Так мы ўвесь час падтрымліваем адносіны са школы інтэрнат номер 2 горада Маладзечна. Там пастаянна вучацца дзеці, якія маюць ці вельмі складаныя дыягназы па зроку, ці ёсць некалькі чалавек слаба поўнасцю, которые адсутнічае зрок. Яны нам дэманструюць, паказваюць, як яны могуць даволі камфортна сябе адчуваць у сацыяльных сетках, як яны атрымліваюць такую інфармацыю з розных сайтаў. І гэта, канешне, радуе, але не ўсю інфармацыю, канешне, людзі могуць успрымаць, таму што яна па тых ці іншых крытэрыях з'яўляецца недаступнай для іх. Калі казаць пра забеспячэнне даступнасці інфармацыі, то 4 снежня 2017 года ў рамках праграмы «Развіцця ААН» падпісана інфармацыйная стратэгія Беларусі па паўнапраўнаму уключэнню інклюзіі людзей з інваліднасцю ў грамадства, проста па інваліднасцю. А калі мы чытаем па пастанову Савета Міністраў нумар 797, то паводле яе ўжо з 1 студзеня 2019 года уступіла функцыянаванне такая пастанова, якая тычыцца інтэрнэт-сайтаў дзяржаўных органаў і арганізацыяў. Там ёсць вельмі цікавыя пункты, якія закратаюць пра тое, што ўсе асноўная інфармацыя на сайтах дзяржаўных арганізацый павінна быць на беларускай мове, таксама і на беларускай, і на рускай мове, і на адной з замежных моў, калі гэта вельмі патрэбна і неабходна. Там ёсць некаторыя выняткі, гэта, канешне, нарматыўна-прававыя акты, на мовы іх прыняцця павінны там прысутнічаць, не перакладаюцца бланкі, фармуляры па розных зваротах. І таксама там ёсць такі момант па навінах,
што навіны не патрэбна перакладаць. Хоць што такое навіна, гэта вельмі складаны, аказваецца, панятак. Нават калі раздзел навіны, гэта не заўсёды навіны. І наадварот. Некаторыя раздзелы, которые не навіны, яны з'яўляюцца навінамі, калі мы там пачалі з гэтым момантам разбірацца. Вось, напрыклад, мы пачалі працаваць з камітэтам па ахове здароўя горада Менска. Зроблена цалкам трохмоўная версія, беларуская, руская, ангельская версія, плюс дабаўлена версія для людзей са слабым зрокам. Вось прыклады, вось версія для людзей з слабым зрокам, плюс у гэтай версіі дабаўлена сістэма сінтэзамаўлення, якая чытае на беларускай, рускай ці на ангельскай мовах, каб в прынцыпе паспрабаваць, ці гэта магчыма. У гэтым накірунку наша лабараторыя працуе, ёсць у нас з імі дамова пра гэта. Усе навіны мы цалкам перакладаем, нават калі гэта не абавязвае на заканадаўства, проста каб праверыць, наколькі гэта магчыма і рэальна. В прынцыпе, наш вынік супрацоўніцтва паказвае, што гэта магчыма, прыкладна 1,5 гады вось гэтаму праекту, але гэта, канешне, не маленькі высілак. У штаце працуе праграмоўца, у штаце працуе лінгвіст-перакладчык, яшчэ адзін дублёр, который дапамагае яму. Прычым пытанні перакладу заўсёды складняюць яшчэ тым, што бывае першапачатковы тэкст мае памылкі. Арыгінальны тэкст, на которым дабаўляюцца навіны, былі з памылкамі. Асабліва гэта з іншымі медычнымі арганізацыямі, калі працуеш, яшчэ больш складана, калі урачы ці дактары, яны інфармуюць насельніцтва пра нейкія такія моманты, гэта ў выглядзе такіх рэфератаў, хоць называецца у раздзеле навін, там безліч памылак, і перакладчыку заўсёды ўзнікае пытанне, гэта перакладаць з памылкамі ці ўзгадняць. А ўзгадніць бывае ўжо няма магчымасці. Урач ён там на аперацыю пайшоў, і на гэта часу проста няма, і ніхто на гэтым не сочыць. Калі казаць пра перспектывы наступных распрацовак для забеспячэння даступнасці, то мы лічым важным, гэта, канешне, супрацоўнічаць з Нацыянальным цэнтрам правовой інфармацыі, пра што мы заключылі пагадненне 7 жніўня 2018 года у такіх накірунках, што нашай сістэмы мы перадаем Нацыянальны цэнтр правовой інфармацыі, ці нашы напрацоўкі перадаем, і таксама карыстаемся тымі інфармацыйнымі рэсурсамі, которые мае Нацыянальны цэнтр правовой інфармацыі. Я вельмі дзякую за доступ да кодексаў і да іншых нарматыўных правовых актаў, которые прадставіў нам Нацыянальны цэнтр правовой інфармацыі. Мы пачалі працаваць, вось, напрыклад, з кодексамі, агледзелі іх, з 26 кодексаў 25 толькі па-руску, 1 толькі па-беларуску. Пратэсціравалі машынны пераклад Google, Яндекс і Эталон, да чаго мы прыйшлі да якой высновы, што машыннаму перакладчыку, канешне, быць, таму што ён дазваляе сапраўды пабачыць даволі вялікі аб'ём такога перакладу і пазнаёміцца з ім. І ў нашым, але таксама, канешне, складанасці ў машыннага перакладчыка ёсць. Яны, вось, напрыклад, на слайдзе. Слово «отношение» ён перакладае як дачыненні, а трэба адносіны. Слово «настоящий» там дакумент, ён перакладае як сапраўдны, а трэба дадзены, і так далей, і так далей. Што мы прапануем? Таму што мы такія з боку практыкі ідзём. Мы прапануем так, той машынны перакладчык, который ёсць, яго удасканаліць, палепшыць дадатковым модулем, который можа быць пабудаваны на нейронных сетках, на такога новага пакалення алгарытмах, ці на алгарытмах старога пакалення пры выкарыстанні з выкарыстаннем кантэксталагічных слоўнікаў. Вось, напрыклад, для гэтага павінны быць пабудаваны корпус паралельных тэкстаў на беларускай і рускай мовах. Мы пачалі гэта рабіць з дапамогай нашай платформы Corpus.by. Як гэта прыкладна робіцца? Бярэцца кодекс, машынны перакладчык Эталон гэта перакладае, пазней паслядоўна гэта вычытваецца 3 рэдактарамі, уносяцца праўкі, фіксуецца, што было ў арыгінальным тэксце, машынным перакладчыкам, і прапануемы пераклад, і выходзіць у нас на выхадзе той тэкст, который в прынцыпе ўжо правераны лінгвістамі, правераны экспертамі. Пазней у нас ёсць слоўнік замен, который можа быць прыменены ў машынным перакладзе на аснаванні правілаў. І пазней мы гэтым прынцыпе з усімі дзелімся, каму гэта цікава. Вось пераслалі нашу версію пераклада кодексу аб шлюбе і сям'і Інстытут мовы і літаратуры і Нацыянальны цэнтр правовой інфармацыі. В прынцыпе, і далей будзем рассылаць тыя матэрыялы, якія ў нас напрацоўваюцца, і пазней мы выніковы файл юрыдычнага дакумента мы
спрабуем перадаваць юрыстам. Ось, дзякуй вялікі спадару Александру, што ўзяўся пачытаць некаторыя моманты. Дзякуй за заўвагі, которые мы, конечно, згодна іх падпраўляем. І таксама гэты дакумент мы сінтэзуем умаўленне, то бок на выхадзе у нас атрымліваецца гукавы файл, который пазней мы збіраемся перадаваць гэта слабабачачым дзецям, каб прынамсі у іх была такая опцыя атрымаць пераклад з пазнакай, конечно, машынны пераклад, который вычытаны, который не зацверджаны. Абсолютно с такой формулировкой, с которой нас дозволяе Нацыянальны цэнтр правовой інфармацыі, гэта распаўсюдзіць, каб хаця бы іх дзеці гэтыя слабабачачыя мелі магчымасць азнаёміцца з асновай нашага заканадаўства, з кодэксамі, а пазней зацікавіцца, магчыма, з іншым заканадаўствам. То бок хочам зрабіць такі ARM, аўтаматычнае працоўнае месца для слабабачачага дзіцёнка ці ўвогуле чалавека. Цяжкасцяў вельмі шмат, канешне, гэта, напрыклад, канчаткі назоўніка мужынскага склону ў родным склоне, напрыклад, фактар, фактару, фактару значэнне чыннік ці фактару значэнне фізічнай ці юрыдычнай асобы і так далей. Я іх не буду все пералічваць. Статыстыка кодэксаў паказвае, што ва ўсіх кодэксах 10 мільёнаў сімвалаў, па адным сімвале на аднаго беларуса. В прынцыпе, з гэтым рэальна справіцца. Зараз у нас у рабоце прыкладна 20 кодэксаў. Гэта менш, чым за год, 10 месяцаў, за 11-12. Практыка паказвае, што, в прынцыпе, калектыў у 4-5 чалавека з імі спраўляецца за год, а пазней можа падтрымліваць, уносіць праўкі і рабіць фактычна паралельны корпус, который можна аддаваць на такую машынную трэніроўку і рабіць такую дадатак для таго, каб машынны перакладчык быў нашмат лепшы, прынамсі не наступаў яшчэ раз на тыя памылкі, которые ён робіць. Наступныя нашы пакрокавыя планы, гэта, канешне, дзяліцца ўсім, што напрацавалі. Мы вучоныя, мы хочам гэта ўсім раздаваць, стварыць, дапрацаваць сістэму машыннага перакладу і забяспечыць так ці інакш даступнасць да інфармацыі, канкрэтна прававой інфармацыі слабабачачым людзям ці тым слаям насельніцтва, которым, в прынцыпе, гэта цікава. Дзякуй вялікі за ўвагу. Тут у мяне ёсць правіла дарожнага руху, которым мы удзельнічалі ў перакладзе. Дзякуй вялікі спадарні Алене Анісім за выданне вось гэтае. І ёсць каму цікава, вось паветраны кодекс Рэспублікі Беларусь перакладзены, вычытаны. Можна паглядзець, можна цікавіцца. Я па шэрагу пушчу. Можна за ўвагі сказаць пазней. Вялікі дзякуй, Юрай, за цікавый доклад. Я так думаю, что мы не будем порушать традицию и все пытания до панели пасля уже выступа усіх. Дякую вялікі. Я б хотел наступному докладчику передать можливость выступить. Это спадар Суш, Олесь Суш, наместник директора Национальной библиотеки Беларуси, які нам расскажа про то, яким чином пашырыць выкарыстанне беларускай мовы ці гарантаваць яе ўжыванні у сферы паслуг, якія аказваюцца грамадзянам нашай краіны, і в першую чаргу на прыкладзе сэрвіса бібліятэкі. Калі ласка. Дзякуй вялікі, шаноўныя калегі і дарагія сябры. Гэтым разам на дзіва пачуваю сябе вельмі няёмка і павучаць акурат у мяне не атрымаецца. Няёмка ў тым сэнсе, што акурат я і выступаю ў ролі таго, хто не можа нечаму павучаць і рэкамендаваць. Я не юрыст, як многія з выступоўцаў папярэднікаў, которые ведаюць, як можна ці як трэба. Я не выкладчык, которых тут таксама багата, которые зноў жа выкладаюць і зацікаўленыя ў статусе ролі мовы, яе пашырэнні. Я не навуковец, который зноў жа ўсё цудоўна ведае і зацікаўлены. Я тут самы не зацікаўлены, атрымоўваецца. І больш таго, не маю абсалютна, вось калі казаць пра кірунак сваёй дзейнасці, бібліятэчную справу, а ніякіх рычагоў для ўплыву. Нават Юрась, который выступаў перада мною, ён зацікаўлены у сітуацыі, ён жыве з перакладаў, ці лепш сказаць, з праграмнага забеспячэння ў сферы міжмоўных камунікацый. Для бібліятэкара лёс не зайздросны, яму трэба толькі выконваць тое, што яму іншыя вось у тым ліку сёння доўга расказвалі. Я тут такі своеасаблівы прадстаўнік сферы паслуг, которому
все рассказали. Я паспрабую нейкім чынам у гэтай сітуацыі жыць. Сітуацыя няпростая, і калі пачаць з лірыкі, што я хацеў бы зрабіць, і толькі пасля перайсці да канкрэтыкі, то ўсё-такі некалькі лірычных разваг, бо яны вызначаюць сітуацыю, скажу, то бок лірычныя развагі і канкрэтны досвед. Калі пра развагі, то з майго асабістага досведу, майго жыццёвага досведу, бо жыву, расту, неяк развіваюся з беларускамоўнага асяроддзя паходжу і бачу змену статусу мовы ў рэальнай камунікацыі ў Беларусі, вымушаны некаторыя змены гэтыя канстатаваць і ў практыцы дзейнасці бібліятэк. Мова вельмі істотна змяніла, беларуская мова вельмі істотна змяніла свой статус у грамадстве, не толькі ў сферы бібліятэчнай, але ў цэлым у грамадстве, і гэта вельмі хораша заўважна. Памятаю вельмі добра 90-е гады, сам бо збольшага выхоўваўся ў вёсцы, і вось гэты статус вясковай мовы, мовы недаадукаванага ў нейкай ступені насельніцтва, ён адчуваўся. Вельмі часта чалавек беларускамоўны ўспрымаўся альбо як чалавек вельмі высокай адукацыі, настаўнік беларускай мовы, класічная першая ж. Калі не настаўнік, значыць дзеравеншчына. То есть супрацьлеглая адмоўная нейкая недавук з вёскі, который прыехаў і не навучыўся размаўляць па-чалавечаску. І гэта бывала. Я не кажу заўжды існавала, але бывала, на жаль, хаця былі часы, калі яшчэ больш рэзкая вось гэты антаганізм існаваў у грамадстве. Гэтага ўжо сёння няма. Вынік гэтай сітуацыі зразумела адкуль, ад чаго ідзе, ад таго, што беларуская мова перастала быць мовай у вёскі. На жаль. Мы пра гэта можам упэўнена казаць. Гэта ўжо не мова неадукаваных людзей. Наадварот, гэта мова суперадукаваных людзей. На сёння статус беларускай мовы – гэта статус эліты. То есть, калі ты размаўляеш па-беларуску і, не дай Божа, яшчэ і больш-менш неблага, то гэта азначае, што ты нават не выкладчыца беларускай мовы, як найчасцей раней казалі. Часцей пытаюцца, можа, ты на тэлебачанні там дыктарам ці кім працуеш, ці яшчэ хто. То есть, статус мовы змяніўся вельмі істотна, і, натуральна, нам гэтым трэба карыстацца, калі казаць прагматычна і практычна. Статус мовы – гэта тое, што ёсць у пэўнай ступені козырам у плане яе пашырэння на сёння. То бок, калі ты размаўляеш па-беларуску, ты эліта. І гэта ў любым сэнсе гучыць прыемна. Ці ты да дзяўчат заляцаешся, не абавязкова ты араб, ці ты кантактуеш з палітыкамі, з дыпламатамі і кім іншым, статус твой зусім іншы. Ты не проста нейкі незразумелы і дзіўны, ты сапраўды адукаваны. Тое, што беларускай мове не вучаць сёння ў беларускай школе, гэта у пераважнай большасці, праўда, гэта якраз такі дадатковае таму пацверджанне. Значыць, ты займеў нейкую дадатковую, звышнатуральную адукацыю, бо па-ангельску ўжо все размаўляюць, па-беларуску не ўсе. Гэта ж стварае і пэўныя праблемы. Вось гэтая сітуацыя. Высокі статус беларускай мовы – гэта надзвычай высокі п'едэстал, на который яна ўзышла і которага баяцца. Вельмі часта, я думаю, для большасці тут прысутных сітуацыя, калі ты размаўляеш па-беларуску і твой суразмоўца выбачаецца, што ён не можа размаўляць на чыстай беларускай мове. Ой жа, як мне прыемна чуць беларускую гаворку, але выбачайце, я так прыгожа не магу, таму буду па адначысцюткай рускай все-таки з вами. І гэта другая вялікая праблема, з которой мы сутыкаемся. Цяпер да рэалій, да бібліятэчных у прыватнасці. Вы ведаеце, вось все, што я казаў раней, гэта якраз такі преамбула, бо, як аказваецца, моўныя праблемы збольшага у нас у галовах. Я згодзен з многімі сёння выступоўцамі, з Александром Александровичем. Нарматыўна у прававой прасторы, у прынцыпе, умовы для існавання беларускай мовы у грамадстве створаныя. Можна, ёсць з чым працаваць, бясспрэчна, але ў цэлым умовы створаныя. Мы маем нейкія пярэчанні проста ментальнага характару, которые маюць грамадскае пашырэнне, з которымі неабходна нейкім чынам змагацца якім шляхам. Натуральна, ўжо статус, я казаў там, і прыклад, гэта заўжды хораша працуе, але праз рэальную жыццёвую практыку. Вось на сёння, калі казаць, што такое бібліятэка? Яна працуе з кнігаю, з часопісам, з газетай на любой мове. Нам, вось калі шчыра,
усё роўна, амаль што, да, на якой мове да нас кніга трапляе. Мы не можам уплываць на кнігавыдавецкі рынок. Ну, амаль не можам, хіба толькі сваімі закупкамі. Маркетынгавы такі ход. Мы не можам ім нешта сур'ёзна падказаць. Мы купляем усё на кітайскай, на валійскай, на любой мове. Мы апісваем усё, што трапляе да нас, больш таго, мы робім гэта карэктна. Калі вы пабачыце, як беларускія кнігі апісваюцца ў замежных, хай сабе брытанскіх бібліятэках, вы жахнецеся, бо ні адну беларускую кніжку вы там не знойдзеце. Яны там апісаныя натуральна лацінскім шрифтам у кожнай бібліятэцы са сваёй сістэмаю дыакрытыкі. Яны там апісаныя з вельмі часта дзіўнымі тлумачэннямі, што гэта мова руска, польская, царкоўна, беларуска, расійская і гэтак далей. Самыя розныя варыяцыі можна сустрэць. У дадзеным выпадку у Беларусі мы маем сітуацыю, калі літаратура апісваецца на той мове, на которой яна створаная, калі на валійскай, значыць на валійскай, у той графіцы, у которой гэты помнік фіксуецца, арабская мова арабскім пісьмом, яўрэйская мова яўрэйскім алфавітам. Тым не менш, абслугоўванне, да, эта сфера абслугоўвання у нас забяспечваецца на 2 мовах дзяржаўных, абавязкова. І у практыцы, напрыклад, Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі у нас сёння адна з абавязковых умоваў, у тым ліку не толькі пры прыёме на працу, але і пры, хаця выбачаюся статус, ну не магу не паплакацца, бібліятэчнага супрацоўніка не самы высокі ў грамадстве, аплата працы сёння топ-мінус, ўжо гады 4 мы, по-моему, трымаемся на першай пазіцыі па мінімальнай аплаце працы ў краіне, то бок менш, чым нянькі, менш, чым усе, хто заўгодна атрымоўваюць бібліятэкары. І, ну, можна з гэтым у нейкай ступені пагадзіцца, хто выхоўвае нашы будучыя пакаленні, тыя адпаведныя людзі, але ўсё адно пры атэстацыі нават супрацоўнікаў мы звяртаем увагу на валоданне беларускай моваю як абавязковую прычыну. Задаем звычайныя пытанні проста па-беларуску нашым атэстуемым калегам і дазнаемся ад іх, як яны рэагуюць, па-першае, на нашы пытанні, як адказваюць, як здольныя, няздольныя камунікаваць у адпаведным беларускамоўным асяроддзі. Ствараюцца адмысловыя праграмы, курсы нейкія. Мы ладзім, напрыклад, ёсць такая праграма «Размаўляй.бай» для бібліятэкараў. Калі маё асабістае бачанне, то гэта дрэнна нават, бо гэта, зноў жа, у нейкую рэзервацыю мову адкідае. У той час, як нармальная камунікацыя штодзённая, яна сітуацыю значна паляпшае. Ситуация резервации, на жаль, для нас принциповая. Вось названные кодексы 25 з 26 рускамоўныя. Один беларускамоўны — это кодекс аб культуры, который вот наш, с которым даводзілася шмат працаваць, у тым ліку пры яго падрыхтоўцы. Гэта, здавалася б, нармальная сітуацыя, калі па-беларуску размаўляе сфера культуры. У тэатрах, у музеях, у бібліятэках. Але чаму? Чаму менавіта культура павінна стаць гэтым рэзерватам? Як маё меркаванне, ні ў якім разе я не бачу, чым бібліятэка тут адрозніваецца, выбачаюся, ад завода ці ад, не ведаю, юрыдычнай нейкай офіса кампаніі. Няма ніякай розніцы. У дадзеным выпадку у бібліятэцы павінна быць жыццёвая нармальная практыка. У свой час я паэксперыментаваў, перавёў усе свае нарады, планёркі так званыя, да, на беларускую мову. Мы размаўляем па-беларуску, у сэнсе я размаўляю, мае калегі многія таксама. Не ўсе, натуральна ж, могуць, хочуць, і ў гэтым сэнсе у нас татальная дэмакратыя, але вось гэты пераход жыццёвы ў вытворчым працэсе на беларускамоўную камунікацыю паўплываў на сітуацыю значна лепш, чым усё іншае. Беларуская мова гучыць і ўжо апрыоры ў свядомасці людзей успрымаецца як нармальная мова камунікацыі. Не проста як, выбачаюся, неабходнасць адпавядаць заканадаўчым ці нейкім іншым патрабаванням да размовы па-беларуску, а як нармальная сітуацыя. Не экстраардынарная, ой, да нас прыйшоў беларускамоўны чытач, дзе знайсці карыстальніка там ці супрацоўніка, который яму здолее адказаць, а як нармальная сітуацыя. І вось пераход на гэтую нармальную форму камунікацыі для нас прынцыпова важны. Таму у нас, умоўна кажучы, інтэрнэт-партал абсолютно цалкам дублюецца паралельна не праз аўтаматычныя перакладчыкі, па-беларуску, па-руску, пошукавыя ўсе механізмы. Калі вы хочаце знайсці кніжку, напрыклад, па тэме нейралінгвістычнае праграмаванне, не ведаю, з нейкім яшчэ дадатковым падблокам пошукаў,
што вы будзеце шукаць па-беларуску, што па-руску, вы знойдзеце тое самае. І ў гэтым сэнсе раўнапраўе тотальнае. І сістэма індэксавання, вось з Юрасём тут акурат шмат кантактавалі Гіцевічам, створаныя сёння ў адпаведнасці з міжнароднай практыкай універсальнай дзесятковай класіфікацыі, але і сістэмы так званых аўтарытэтных файлаў, которые дазваляюць адпаведна дакладна знайсці ўсё, што ты шукаеш. Ці ты шукаеш Тараса Гушчу, ці ты шукаеш Якуба Коласа, ці ты шукаеш Канстанціна Міцкевіча, ці яшчэ каго іншага, знайсці ўсё, што напісана гэтай адной і той жа асобаю. Для нас гэта было прынцыпова важнай пазіцыяй у дзейнасці бібліятэкі, і яна іначай проста не ўспрымаецца ўжо на сёння. Як бачанне для далейшай працы магу толькі пра гэта і казаць. Праз некаторую вывад мовы з рэзервацыі культура, навука, адукацыя, дзе яна ўспрымаецца чамусьці толькі як арганічная, праз нармальную, не палітызаваную, праз абавязкі, праз правы, праз рэальную роўнасць ці сапраўдную роўнасць моў, а праз простую звычайную практыку маўлення і абслугоўвання, напрыклад, карыстальнікаў, мы маем нейкую будучыню у плане выкарыстання і ўжытку мовы. Дзякую, это все, што, відаць, хацеў сказаць. Дзякую вялікі. Яшчэ маем 20 хвілінаў на пытанне. Вельмі хуткі. Шмат пытанняў будзе зараз. Добра. Дзякую вялікі за цікавы выступ. Зараз, калі ласка, калі ёсць пытанні, я спадзяюся, яны ёсць. Вось, калі ласка, ёсць мікрафон. Дзе мы маем мікрафон? Шановныя калегі. Дайце, калегі, калі ласка. Калі ласка. Можа, ён працуе. Раз. Вялікі дзякуй, паважаныя спецыялісты, за вашыя выступы. Гэтая секцыя... Давайте, да. Не боюсь. Назад? Ці ў гэтай? Нормально. Я, можа, ў гэтай паспрабуем яшчэ раз. Итак, эта секция называется «Практычная реализация дзяржаўнага двухмоўя». И я пачуў вельмі шмат аптымізму, шчыра кажучы, які не надта раздзяляю. У меня такое пытанне. Ёсць традыцыйнае меркаванне, што беларусы размаўляюць на той мове, на якой размаўляе ўлада. І, шчыра кажучы, я не бачу асаблівага прагрэсу ў гэтай галіне. Як вы лічыце, калі беларуская не стане мовай прэзідэнта, не стане мовай выканкамаў, ці ёсць перспектыва ў дзяржаўнага двухмоўя ўсё роўна? Дзякуй. Шановні колеги, питання вельми цікаве і вельми важне, але я вже перед обідом скажу, що я оптиміст, і я на це питання скажу, має беларуская мова права мае будучыню, нават калі, так сказать, вышэйшае кіраўніцтва не размаўляе на беларускай мове. Чаму? Я ўжо, так сказать, мне давалі слова, як, так сказать, патрыарху, які помніць Савецкі Саюз, і я адкажу, што сёння вышэйшая ўлада размаўляе на такой мове, якой ад яго, так сказать, як бы чакае наша акаляючае асяроддзе, наша грамадства. Я памятаю савецкія часы, калі ўжо заканчваўся Савецкі Саюз, і калі нашы высокія партыйныя дзеячы адчулі, што для таго, каб ім захаваць сваё становішча ў грамадстве, трэба перайсці на беларускую мову. Яны перайшлі літаральна за месяц на выдатную беларускую мову і гаварылі лепш, чым прафесары БДУ, прафесары беларускай мовы БДУ. Я адказаў на ваше пытанне? Я свой пункт гледжання скажу. Так, скажу, што я згодны таксама з гэтым меркаваннем, але ад сябе дадам.
Но подобное меркование у меня есть. Я так скажу, что для некоторых людей это будет таким стимулом, как начать размовлять по-белорусски. А некоторым это не треба. Это мой такой пункт гледжання. Калі ласка, яшчэ пытанне? Калі казаць пра канкрэтныя метады, якімі можа заахвочваць людзей размаўляць на беларускай мове і карыстацца ёй у сваёй працы, як вы ставіцеся да таго, каб рабіць, скажам, альбо падвышаць заробкі тым, хто робіць гэты высілак і вывучае мову, альбо, напрыклад, ставіць патрабавання перад тым, як вы будзеце прымацца на працу, вам трэба паказаць, што вы валодаеце двумя дзяржаўнымі мовамі. Наколькі я разумею, гэта зараз не практыкуецца, калі я не маю рацыю, то, калі ласка, папраўце мяне. Дзякуй. Ну, наколькі я ведаю, не практыкуецца. Я, конечно, не працую ў міністэрстве, якое плаціць падае. Я ведаю, што у маім БДУ няма ніякіх надбавак за тое, што ты чытаеш там лекцыі на беларускай мове. За англійскую даплочваць, я такое чуў. Так, за беларускую не. Я думаю, што калі мы пачнем практыку даплачваць за тое, што ты, напрыклад, ты абслугоўваеш па-беларуску, чытаеш лекцыі альбо пішаш п'есы, я не ведаю, да, то знойдзецца той, хто скажа, ну, прабачце, у нас роўнасць двух моваў, і чаму вы даплачваеце за беларускую мову, а я вось па-расійску дзяржаўная мова працую, і мне ніхто за гэта не даплачвае. Мы тут тое, аб чым сёння мы казалі, што гэты статус дзяржаўнай мовы, ён у некім чынам ён не дае нам мажлівасці зрабіць яе выключнай, каб яе падтрымліваць. Хаця, ну, усе разумеюць, што яе трэба падтрымліваць, бо яна губляе свае пазіцыі, што мала людзей, якія размаўляюць па-беларуску, што трэба заахвочваць. Канешне, грошы працуюць. Гэта працавала ў Рэчы Паспалітай. Калі ты каталік, ты больш маеш нейкіх прывілеяў, калі ты там размаўляеш па-польску, ты можаш нешта зрабіць. Ну, можа, гэта няўдалы такі прыклад, але я кажу з гістарычнага пункту гледжання. Добра, а калі іспыт на мовы? Паказаць, што вы ведаеце две мовы, каб атрымаць пэўную працу? Іспыт павінна, калі ты працуеш. Я таксама не за тое, каб ты мог ведаць, напрыклад, калі ты хочаш быць грамадзянином Беларусі, ты павінны можаш одну мову толькі ведаць. Гэта не так. Я так думаю, што міліцыянт павінны як у баколасу ведаць і чытаць, ведаеце. Вось, і калі ён ведае толькі расійскую мову, ну, это не... ці толькі беларускую, калі мы ўжо кажам пра афіцыйны статус, павінны ведаць дзве мовы. Тады можна выбіраць. І мы плацім грошы гэтаму чыноўніку ці клерку, і калі мы звяртаемся па-расійску, там адказваюць, а я не абавязаны вам адміністрацыйную працэдуру на беларускай мове тут рабіць. Это неправільна, на мой пункт гледжання. Калі ласка. Калі дазволіце, тут пару слоў дадам, бо ёсць розніца. Сапраўды быць грамадзянінам можна і атрымаць грамадзянства, пра што казалі, валодаючы толькі адной з дзвюх дзяржаўных моў у нас у краіне, але вось каб не было блытаніны, калі мы кажам зноў жа пра тую ж сферу абслугоўвання, не толькі для дзяржаўных служачых гэта мае дачыненне, але ў цэлым значна шырэй для сферы публічных камунікацый і абслугоўвання, то, натуральна, веданне абедзвюх дзяржаўных моў гэта ёсць абавязковым патрабаваннем. Калі казаць пра сістэму пернікаў ці, ну, можа быць, нейкіх пакаранняў, то, натуральна, сістэма фінансавай падтрымкі беларускамоўных супрацоўнікаў у параўнанні з небеларускамоўнымі, гэта ў пэўнай ступені ўсё-такі не зусім карэктнае павышэнне, ну, скажам,
ці перавага ў дачыненні да вось гэтай катэгорыі. Яна таксама заганяе ў рэзервацыю, тое, пра што я казаў. Яна вядзе да адчування, вот выбачаюся, мы каго за інваліднасць даем, да, і вот яшчэ за беларускую мову. Таксама, да, то есть вы што, несапраўдныя, вось непаўнапраўныя ці непаўнацэнныя грамадзяне ці выкладчыкі, што вам трэба даплату за гэтую мову. Тады, можа, вось выкладчыкі арабскай мовы ці кітайскай мовы, у нас сёння ж кітайская выкладаецца, скажуць, у нас яшчэ больш рэдкая, нам яшчэ не 20, а 40% даплату дайце. Відаць, гэты механізм усё ж такі не павінен працаваць, але калі ёсць патрабаванні, як веданне дзвюх моў, напрыклад, у той жа бібліятэцы, то яны павінны быць нефармальнасцю, яны павінны быць рэальнасцю. Калі ты не здольны абслугоўваць наведвальніка, чытача, напрыклад, па-беларуску ці па-руску, то ты не можаш працаваць у гэтай сферы. Ты можаш апісваць кнігі, сядзець у сховішчы, ты можаш вадзіць машыну, напрыклад, з літаратурай, яшчэ нешта рабіць, але не абслугоўваць. То есть мы павінны зрабіць, калі ёсць патрабаванні, то каб гэтыя патрабаванні выконваліся. Думаю, што толькі так. Пытанне важнае і актуальнае. Што датычыцца даплату за, так сказать, вот, працу на беларускай мове, сапраўды статус мовы, ён, так сказать, сама ставіць пэўныя абмежаванні, але я думаю, што вот гэта пытанне аб даплатах, так сказать, за выкарыстанне беларускай мовы ў сваёй працы, напэўна, мэтазгодна было прымяняць для сферы сярэдняй адукацыі. Таму што сёння настаўніку прадметніку, які выкладае свой прадмет на беларускай мове, прыходзіцца значна больш траціць часу на падрыхтоўку да урока, на якасную падрыхтоўку. Теперь ваше другое пытанне адносна вот профпрыгоднасці, так сказать, ведання беларускай мовы. Значит, ёсць у нас, я вот спецыяльна ўзяў, ёсць 4-й артыкул закона аб мовах, дзе сказано адназначна: кіраўнікі, іншыя работнікі дзяржаўных органаў, органаў мясцовага кіравання і гэтак далей, абавязаны валодаць беларускай і рускай мовамі ў аб'ёме, неабходным для выканання імі сваіх службовых абавязкаў. Значит, гэта пытанне, ў прынцыпе, не павінна абмяркоўвацца, гэта абавязковае патрабаванне да прафесійнай прыналежнасці. Я прывяду адзін прыклад сусветны. Калі ў свой час, па-моему, ў 60-е гады, у такой афрыканскай краіне, як Танзанія, мова суахілі уводзілася ў якасці другой дзяржаўнай мовы, для чыноўнікаў любога ўзроўню было патрабаванне 15 хвілін размаўляць на суахілі, не выкарыстоўваючы іншамоўных слоў. Я адказаў на ваше пытанне. Дякую, вы выратоўваеце нашу панель сваімі выступамі. Ёсць яшчэ пытанне. Тут, дарэчы, у праграме ёсць таемны прадстаўнік Міністэрства адукацыі Рэспублікі Беларусь. Все выступили, да? Phantom of the Opera у нас тут не будзе, так з'явіцца містер Ікс, які... Гэта інтрыга арганізатараў. Калі ласка, калі ёсць яшчэ пытанне, то, калі ласка, дайте микрофон. Добрый день. Я хотел бы... Александр Быстрык, Центральный Европейский университет. Хотел задать пытанне про машинные переклады. Як вы бачыце ўвогуле будучыню іх, да? Ці змогуць яны, калі змогуць, то калі паўнавартасна замяніць чалавека-перакладчыка, як мінімум там з беларускай-рускай, да, што для нас больш за ўсё надзённае пытанне, і дзе, в якіх сферах вы бачыце пашырэнне прымянення гэта? Дзякую вялікі за пытанне. Пытанне было пра машынны перакладчык. Увогуле такія задачы, як машынны пераклад, ці класіфікацыя тэкстаў, ці сінтэз маўлення, ці распазнаванне маўлення, ці сістэма распазнавання эмоцый і так далей, гэта ўвогуле ўсе задачы, якія палягаюць у сферы штучнага інтэлекта. Зараз вельмі шмат галоў б'ецца ў гэтым накірунку, і, в прынцыпе, адказаць можна вельмі проста. Калі будзе пабудаваны штучны інтэлект, тады цалкам машына можа замяніць чалавека. Гэтага, канешне, цалкам не адбудзецца. Хоць, канешне, мы ідзем да грамадства, і ўжо яно будуецца, калі мы ўвесь час жылі ў чалавека-чалавечых адносінах, паяўляюцца чалавека-машынныя адносіны, у будучым, канешне, будуць машынна-машынныя адносіны, і будзем жыць у цалкам такім грамадстве, дзе нават складана будзе ўжо адрозніць чалавека, гаворыць, ці машына. Напрыклад, прыходзіш на беларускі чыгуначны вакзал, табе аб'яўляюць пра прыезд, ад'езд цягніка. Хто гэта гаворыць, чалавек ці машына?
Нами давно уже кіруюць машины. Давайте не будем переживать. Давно яны ўжо заменили человека ў пэўных сферах. Ну, люди робяць машины. Машины робяць аперации, машины там пишуць вершы и так далее, и так далее. И нават человек уже не может гэта адрозніць. Пытанне хутчэй усё было, калі ўжо машины-перакладчык стане якасным. Я так разумею. Адказ на гэта пытанне, в прынцыпе, таксама ёсць. Гэта робіцца шмат такіх галінах і ў краінах. Бярэцца любы звычайны машины-перакладчык, і ён заточваецца пад канкрэтную тэматычную галіну. Сёння мы рассказывали про то, что, в принципе, удаецца заточыць машины-перакладчык пад юрыдычную галіну, і гэта даволі паспяхова, тому што юрыдычная галіна, яна даволі кансерватыўная. Ёсць пэўны слог фармулёўкі, там, ёсць пэўны слог фармулёўкі розных заканадаўчых актаў, вытрымак, зносак і так далее, і гэта вельмі зручна. Это, в прынцыпе, адна з лепшых сфераў, дзе можна зрабіць машинный перакладчык даволі якасным, даволі прыстойным. Хоць, я еще раз скажу, во ўсіх вось гэтых прыстасаваннях, не знаю, ёсць сістэмы, которая робіць предварительное заключение ўрачоў, напрыклад, по раку, напрыклад, наш інстытут такими проблемами занимается, системы, которые генеруют новые леки, там, барацьбы там, с туберкулезом, напрыклад, іншымі хваробамі. Усё роўна урач павінен канчаткова праверыць усё і падпісаць. Гэта немагчыма выключыць, што некі лінгвіст, ці некі лінгвіст-юрыст, юрыст-лінгвіст, не ведаю, такі вот чалавек, павінен зацвердзіць канчаткова юрыдычны акт, нават калі ў ім не знойдзе ніводнай памылкі. 0 памылак, машына зрабіла такі пераклад. Тэарэтычна гэту сітуацыю можна мадуляваць, зрабіць так, што машына выдасць цалкам правільны пераклад, ёсць такія пэўныя падыходы. Спосабы, як гэта робіцца, ўсё роўна чалавек павінен даць паставіць подпіс. У нас няма такога моманту, который дазваляе человеку не подписать. Хоть законодаўства пэўных краін уже памянялася і дазваляецца машинам прымаць пэўнае рашэнне. Напрыклад, в Штатах дазволена машинам ездзіць по вуліцах без кіроўцы в аўтаматычным рэжыме. Былі ўжо пэўныя аварыі з машинамі без кіроўцы, але як высветлілася, машина не вінаватая, быў вінаваты чалавек. Ёсць такія прыклады, што в прынцыпе машины ўваходзяць у наше жыццё, і магчыма калісьці яна зможа і сама заканадаўства не то што перакладаць, а яшчэ і ствараць заканадаўства, будзем толькі прымаць. Дачы ў Кітаі ўжо ёсць сістэма, которая дапамагае ў судах. Яна шукае падобныя працэсуальныя пастановы ці вынікі судоў з падобнымі ўваходнымі дадзенымі. Для того, каб суддзям было проста прасцей 80% не перапісваць, а скапіраваць адкульсьці, а напісаць спецыфіку справы ў канкрэтным месцах. Гэта вось такую сістэму прадстаўлялі на канферэнцыі па праву, правыя тэхналогіі і IT, штосьці, вось, который праводзіў Нацыянальны цэнтр правовой інфармацыі, здаецца, ў мінулым годзе на базе Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Калі адказаў на пытанне, то... Подзяляю оптимизм спадара Гіцевіча, і я думаю, что, так сказать, яны рухаюцца у, так сказать, правильным напрамку, але вот что датычыцца перакладу юрыдычных тэкстаў, я не могу цалкам пагадзіцца, тому что юрыдычныя тэксты, яны патрабуюць максімальнай дакладнасці, пераклады патрабуюць максімальнай дакладнасці. І калі чытаць машинны пераклад, не звяртаючы увагу на іншамоўны адпаведнік, гэтых памылак можна не заўважыць. Памылкі можна вызначыць только калі вот так вот перачытваць, вот самаводзячы пальцамі рук по кожнаму радку аднаго і другога тэксту. І тады знаходзіцца недакладнасць юрыдычнага перакладу. І гэта патрабуе вельмі вялікай пасля перакладу самага дасканалага такой ручной работы рэцэнзент. Но гэта настолькі павялічвае, так сказать, чалавечыя, так сказать, намаганні лягчэй перакласці просто тэкст, чым, так сказать, сам потом выбирать этот текст, вводячи вот так вот пальцами по, так сказать, одним и другим тексте. Дякую. Цікаво, што мы да юрыдычнай тэматыкі прыйшлі, і я памятаю, што калі быў студэнтам у Петербургскім універсітэце, я падпрацоўваў перакладчыкам, перакладаў з беларускай, з украінскай мовы. І часцей за ўсё беларуская мова гэта былі штампікі на пасведчаннях пра народзіны, бо звычайна дакумент на двух мовах, але на штампах чамусьці не на двух мовах. І таму натарыяльная кантора патрабавала пераклад, а перакладчыцкае бюро, якім я працаваў, патрабавала аплаціць цэлую старонку. Хаця там было перакласці толькі 4 словы, але ў іх такі прынцып, вось мінімальны заказ. Што датычыцца наогул тэхналогій у юрыдычнай сферы, гэта асобная
вялікая тэма, і зараз ужо можна прадказваць у некаторых краінах рашэнні судоў, таму што складаецца як бы дастатковая колькасць тэндэнцыяў, якія дазваляюць. Это вялізная тэма, на якую хіба што мы сёння не будзем ужо закранаць. Дякую. Дякую вялікі. Ці ёсць яшчэ пытанні? Все ўжо стаміліся. Тут так, фуршет нас чакае. Яшчэ амаль што. Калі ласка. Пытанне одно нават, так? Калі ласка. Добрый день. У меня не питание, я просто крыху спозднился, так, на... ну, коли можно. До нашей дискуссии долучился депутат Палаты представников Валерий Воронецкий. Я перш за все хотел бы подяковать за запрошение на международную науковую конференцию. Я лічу, что это вельми важное мероприемство, и оно, перш за все, своим фактом того, что она отбывается тут, у галоўнай навуковай бібліятэцы страны, краіны, сведчыць аб тым, што беларуская мова патрабуе падтрымкі і перш за ўсё з боку дзяржавы, беларускай дзяржавы. І таму, конечно, вельмі хацелася б, каб як мага больш і палітыкаў, і службоўцаў, і грамадзян нашай краіны ведалі аб тым, што Нацыянальная акадэмія навук разам з брытанскім бокам і дзякуючы в тым ліку падтрымцы і пасольства Великобритании, і Брытанскага інстытута праводзіць такую канферэнцыю, дзе разглядае вельмі важнае для нашай дзяржаўнасці, нашай краіны пытанне. И я, користаючись вот такой нагодой, хочу пропоновать, как такие конференции стали как бы системными, так, проводились на системной основе, и может треба было у наступным годзе, примерковавши их до ціяе в этом сенсе до Міжнароднага дня роднай мовы, так, правесці ў галоўным будынку Нацыянальнай акадэміі навук і запрасіць больш шырокае кола і вучоных і прадстаўнікоў дзяржаўных органаў, грамадскасці. Вы ведаеце, таму што мы сёння і дзяржава, і грамадства, нам вельмі патрэбна популяризация белорусской мовы. Як так сталося, это уже другая справа. Але мы сегодня повинны об этом говорить, мы об этом повинны гучать на телебаченні, в наших газетах, на радио. Тому что белорусская мова все ж таки оказалась таким неким небеспечным стане. Так? И вот я еще раз хочу сказать, что то, что мы собрались тут, как раз это сведчится в этом. И я хочу пожадать поспехов вот этой конференции, маючи на увазе то, что она атрымае працяг и будет проводиться на регулярной основе. И Нацыянальная академія, а кому, як не нацыянальныя академікі, павінна ўзяць тут на сабе лідарства. Так? А мы все разом павінны дапамагаць. І я хочу падзякаваць усім тым, хто прысутнічае тут, тому что я разумею так, что яны в адрозненне можа ад мяне не словом, а справай, так, дапамагаюць, падтрымліваюць беларускую мову, клапоцяцца аб ёй і папулярызуюць яе. Таму дзякую еще раз за запрошение, и со своего боку я готов дапамагаць в этой вельми важной справе. Дякую вялікі за добрые слова. Я бачу, что есть некие пытанні ці коментар. Калі ласка. Вялікі дзякуй. А у меня как раз... Господи, я знову выйду. Как раз пытанне да...
Пытанне да спадара дэпутата. Вось спадар Валер, вы сказалі, што вы гатовыя дапамагаць. Скажыце, калі ласка, вы будзеце гатовыя ўнесці ў парадак дня на слуханні Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь удасканалены праект аб дзяржаўнай падтрымцы беларускай мовы? Ну, я, калі з вашай дапамогай, так, калі будзе што ўносіць, то я, конечно, готовы в этом дапамагчы і вносіць гэта. Добра. Это вельмі важна. Да, дзякуй. Это важно. Дякую за питання. Потому что я просто, треба разумець, я все ж таки не лингвист и не специалист, але я разумею, что без белорусской мовы мы можем остаться без белорусской державы, так? А белорусскую державу мы повинны заховать не только для себя, але и для наших детей, внуков и будущих поколений людей. Тому мы повинны с вами все разом этим заниматься. Дякую. Дякую. Just if you wish, just welcome, please. Yes, some summary. Well, first of all, I've learned a great deal. I thank you for your welcome. No matter where you go in the world, individuals are relatively similar. Дякую вельмі за гэтую магчымасць. Незважаючы на то, якую краіну свету вы едзеце, ўсё роўна людзі вельмі падобныя. So whether your country is 11 million, 1 million, 360 million, the basic issues we face of dignity, survival, language struggle, knowledge, wanting the best for our children are universal. Незалежна ад таго, ці жыве ў вашай краіне 1 мільён, 5 мільёнаў ці 350 мільёнаў, усе людзі думаюць пра тое, як захаваць сваю годнасць, як выжыць, як забяспечыць лепшую будучыню для сваіх дзяцей. But Yannick asked me 2 minutes ago to say something, so I've got 6 one-line messages. Я попросил сказать, я именно мається на увазі, я попросил сказать некалькі словаў 6 хвілін таму, і таму професор Уильямс мае 6 радкоў, 6 тезісаў, які ён хоча зрабіць. The first is that balanced bilingualism is very difficult to achieve. Першае, збалансаванае двухмоўе вельмі цяжка забяспечыць. And for the less powerful language, it's vital that it has some spheres or spaces where it is dominant. І для больш слабай мовы вельмі важна мець тыя сферы, тыя вобласці, дзе гэтая мова дамінуе. The second thing, of course, is that in your school system, reproducing the language, Belarusian, is not the same thing as reproducing your culture or your identity. Што датычыцца школьнай адукацыі, навучэнне беларускай мове, гэта не значыць, што вы таксама вучыце дзяцей культурнай ідэнтычнасці ці нацыянальнай ідэнтычнасці. Гэта не тое ж самае. It's families and societies and networks which strengthen identity. Ідэнтычнасць узмацняецца сем'ямі, грамадствам і тымі групамі, да якіх належаць людзі. The third obvious message is that legislation provides opportunities, it provides a frame. Наступны тезіс: заканадаўства стварае магчымасці, і яно прадстаўляе сістэму координат. But you also need a simultaneous program of capacity building so that the skills that your public servants, your teachers, your doctors, your nurses develop. Але у той жа час неабходна нарошчваць патэнцыял такім чынам, каб вашыя медсёстры, вашыя дзяржаўныя служачыя, вашыя іншыя спецыялісты маглі развіваць свае навыкі. Enable the language choice you offer in your services to be of equal quality. Quality is essential. Важна, каб забяспечыць, што абодва паслугі, якія аказваюцца на любой мове, ці на адной мове, ці на другой, былі такой самай якасці. Якасць паслугаў гэта вельмі важна ў гэтым кантэксце. And if a citizen realizes that the public service person with whom they're dealing
doesn't speak Belarusian very well, they will naturally shift to Russian because they want a rational, quick, professional answer. Калі чалавек разумее, што пры размове скажам з дзяржаўным служачым дзяржаўны служачы не валодае беларускай мовай настолькі, каб эфектыўна аказаць пэўную паслугу, ён зробіць рацыянальны выбар на карысць рускай мовы, каб хутка вырашыць і дакладна вырашыць тое ці іншае пытанне. So constant investment in skills development of your public officials is critical. І таму пастаянныя інвестыцыі ў патэнцыял і ў навыкі вашых дзяржаўных служачых, на маю думку, гэта вельмі важна. We've heard just now about the role of artificial intelligence, machine-readable translation, and information technology as a partial answer to some of our problems of efficiency. Толькі што мы пачулі пра тое, якую ролю можа адыгрываць штучны інтэлект, новыя тэхналогіі для того, каб зрабіць больш эфектыўнымі тыя ці іншыя паслугі, якія робяць. And in doing so, fulfills the requirement of the law to have equal status, equal opportunity, equal information. І як забяспечыць тыя цэлі, мэты, якія мае закон, менавіта забяспечыць сапраўднае двухмоўе, сапраўдныя магчымасці для незалежнасці ад той, на якой мове вы звяртаецеся ці карыстаецеся. Whereas many societies in Western Europe, Ireland, the Basque Country, Galicia demonstrate, you can hide behind information technology and not encourage your public servants, your teachers, your doctors, your nurses to be proficient in the less powerful language. So information technology can be used as a cover for a lack of commitment and a lack of political investment. Але часта гэтыя новыя тэхналогіі выкарыстоўваюцца як шырма для таго, каб не рабіць сапраўдную працу па умацаванню мовы. І для гэтага ёсць шмат прыкладаў і ў краіне баскаў, у Галіцыі і ў іншых частках Еўропы. The fifth simple message, I heard a little bit of discussion about the pride in that Belarusian status has changed from being a language of common people from the village to now a language of an elite. Професор Уильямс узгадвае пра тое, што толькі што было сказана, пра тую гордасць, пра тую годнасць, якую набывае статус беларускай мовы, што ён змяніўся ад вясковага статуса, статуса неадукаваных людзей, да статуса элітных і адукаваных людзей. And I'm a little worried by that trend. Я крыху заклапочаны гэтай тэндэнцыяй. Because the average person, once the language struggle is taken out of their possession and professionalized by people like us in this room, the average person will yield responsibility for the future of the language to a professional cadre who will plan, develop policy and serve the people as if they know best. Для звычайнага чалавека гэта не такія цікавыя пытанні. Звычайны чалавек чакае, што ўсё гэта будзе зроблена спецыялістамі, распрацованыя будуць палітычныя нейкія механізмы, працэдуры, а потым ён, звычайны чалавек, можа будзе камфортна карыстацца гэтымі працэдурамі і працэсамі. The basic underlying principle of a strong language is community engagement and community involvement of all citizens. Асноўным прынцыпам любой жыццяздольнасці любой мовы з'яўляецца удзел грамадства у рэальным жыцці гэтай мовы. So that every individual deserves dignity, respect and humanity. And in my one slide I noted that the majority, the dominant language group, have to be well understood by the less powerful language group. І у адным са сваіх слайдаў я паказаў, што вельмі важную ролю, якую адыгрывае годнасць і павінная кожная група, і група, якая больш слабая моўная група, і тая, што больш моцная, яны павінны адчуваць, што ёсць да іх павага у працэсе. Because if you want your language to grow, it's from the non-Belarusian mother tongue parents that your schools will attract new speakers. Калі вы хочаце, каб адна мова расла, беларуская мова ў гэтым выпадку расла,
гэты рост можа адбывацца за кошт бацькоў, якія не карыстаюцца беларускай мовай, якіх трэба пераканаць. The historic way of appealing was national identity and emotional blackmail. You should become more like me. Гістарычна спосаб пераканаць была нацыянальная годнасць і шантаж. Ты павінен стаць такім самым, як я. But in an increasingly global, multilingual world, you have to attract people into your community and not use traditional methods. You need to use new, seductive methods to encourage people to join you in your language, network and community. Але у цяперашнім шматкультурным свеце старыя метады не працуюць, і важна быць прывабнымі і за кошт гэтай прывабнасці прыцягваць новых людзей як карыстальнікаў мовы. It's a bit like feminism. You have to work twice as hard to be equal, but you have to work. Гэта крыху як фемінізм. Трэба працаваць у 2 разы больш, каб стаць роўным, але ўсё роўна трэба працаваць. And the final message, of course, is that legislation, politicians' promises, parliamentary decrees, codexes are all part of the important infrastructure of any state. But it's popular will and parental support and communal, robust struggle, which is the key to any language survival. Законы, дэкрэты, распараджэнні – гэта ўсё вельмі важна, але ключавым з'яўляецца воля бацькоў, воля грамадства і шырокая патрэба, запатрабаванне на мову, і тады гэта будзе жыццяздольна. And for that to be successful, you need to take your message to all parts of society, not just to fellow Belarusian speakers, or to politicians, or to the media, but to all parts of society, so that everybody not only hears the message, but realizes that the future of your language is up to everybody. It's everybody's language, whether they speak it now or not. Their children may yet speak it, and their grandchildren may yet speak it as their mother tongue. І таму трэба апеляваць не толькі да пэўных групаў, да чыноўнікаў, напрыклад, да людзей, якія выкладаюць, ці да тых людзей, якія не карыстаюцца гэтай мовай, ці альбо наадварот карыстаюцца, але трэба да ўсіх слаёў грамадства пераконваць іх, што гэта мова будучыні, што ў будучыні будуць ёю карыстацца іхныя дзеці, іхныя внукі, і што ў гэтым ёсць сэнс. And in your continued search for respect, self-respect, and mutual respect, I wish you well. But conversation is better than fighting. І у гэтым пошуку сваёй годнасці да сябе, годнасці і павагі да іншых людзей я жадаю вам поспеху, і заўсёды памятайце, што размова, дыскусія значна лепш, чым барацьба і спрэчкі. But in this unequal world, it will always be a struggle, and you need to smile when you fight. Але ў гэтым нероўным і несправядлівым свеце заўсёды прыйдзецца змагацца, але змагацца трэба з усмешкай на твары. На гэтым афіцыйная частка нашай канферэнцыі скончана. Я бы хацеў некалькі словаў сказаць у заканчэнні, у першую чаргу пра вялікі патэнцыял. Таму што гэтыя людзі, якія тут у нас сабраліся, рэпрэзентуюць толькі маленькую частку тых людзей, якім цікава займацца беларускай мовай, яе адраджаць, рабіць даследаванні, уводзіць нейкія тэхнічныя рэгламенты. Я быў вельмі здзіўлены, калі ў мінулым годзе мы арганізоўвалі іншую канферэнцыю, таксама з удзелам брытанскай амбасады на базе юрыдычнага факультэта БДУ. І я не чакаў, што 85% выступоўцаў будуць карыстацца беларускай мовай, бо гэта было вельмі дзіўна, на прафесійным узроўні, я думаю, можа там 2 ці 3 чалавекі. То есть бачна, што ёсць вельмі вялікі патэнцыял, і у кожнай з тых сфераў, пра якія мы сёння размаўлялі, бібліятэкарская справа, штучны інтэлект,
юрыдычныя рэчы, можна рабіць вялікую канферэнцыю па любой з гэтых тэмаў, шмат будзе тэмаў для абмеркавання і таго, што трэба будзе зрабіць. І важным вельмі ў гэтым кантэксце я хочу адзначыць, што гэтая канферэнцыя таксама сведчанне таго, што паступова пытанне мовы дэпалітызуецца. І тое, што мы сёння маем тут прадстаўнікоў навуковых колаў, прадстаўнікоў дзяржаўных органаў, прадстаўнікоў недзяржаўных арганізацыяў, палітыкаў розных перакананняў, гэта сведчыць пра тое, што кансэнсус пра тое, што мова вельмі важная для існавання Беларусі як народа і для існавання беларускай дзяржавы ўжо ёсць. Зараз пытанне ў тым, як яго пашырыць і як у практычную сферу імплементаваць некаторыя з тых рэчаў, пра якія мы сёння казалі. І мы спадзяемся, што гэта не апошняя падзея, што ў наступным годзе мы будзем новую рабіць падзею, і гаспадар Варанецкі вельмі усцешаны чуць, што таксама гэтая ідэя і гэтая дзейнасць вам цікава. Спадзяемся, што ў наступны раз мы зможам яшчэ больш сабраць людзей і больш уплывовых людзей таксама прыцягнуць, людзей з рэгіёнаў, для таго, каб у канструктыўнай абстаноўцы з узаемнай павагай абмяркоўваць, якім чынам мы можам забяспечваць, як сапраўды забяспечыць, каб у Беларусі было дзяржаўнае двухмоўе з павагай да ўсіх людзей, незалежнасці ад таго, яны размаўляюць на беларускай мове ці на рускай мове. І я бы таксама хацеў заклікаць, калі вы будзеце ў Лондоне, наведвайце беларускую бібліятэку і культурны цэнтр у паўночным Лондоне. Калі у вас ёсць цікавыя артыкулы, дасылайце іх у Journal of Belarusian Studies. У нас ёсць працэдура, якая апісана на сайце. І хацеў бы таксама асабіста падзякаваць тых, хто спрычыніўся да гэтай канферэнцыі: Ігора Лявоновича, таксама Юрася і Кірыла, які зараз адсутнічае ў гэтым пакоі, але гэтыя, тут Кірыл, якія зрабілі, напэўна, 90% усёй працы, з іх, напэўна, 60% было высілкі Кірыла, што гэта здарылася, і я спадзяюся, што гэта пачатак, і ў будучыні мы яшчэ вас не адзін раз убачым. Ці хочаце, Ігор Лявонович, сказаць некалькі слоў у канцы? Перад тым, як... Давайте яшчэ раз падзякуем гэтых трох людзей асабліва. Я разумею, что уже все стомились, поэтому несколько слов. Так само хочу выказать слово удячности Британскому институту, амбассаде Великобритании за инициативу, кіраўніцтву Академии наук за то, что подтримали, кіраўніцтву библиотеки за то, что нас приняли и организовали выдатную экскурсию для посла Великобритании. Падзякаваць усім, хто адгукнуўся і прыняў удзел у сённяшнім мерапрыемстве, і ў якасці дакладчыкаў, і ў якасці слухачоў. І хочу адзначыць, што гэта вельмі важна і для нашага інстытута, і для нашай краіны, таму што, як правільна сказаў дэпутат Варанецкі, захаваем мову, захаваем нацыю, захаваем дзяржаву. Таму гэта вельмі важна. І спадзяюся, што гэта мерапрыемства, якое прайшло, я лічу, вельмі канструктыўна, будзе мець працяг, і мы яшчэ абмяркуем, у якім рэчышчы, я лічу, што яно павінна сапраўды пашырацца і будзе вельмі важна для нашай краіны. Вялікі дзякуй. Шановні сябры, калегі, ну все, мы скончылі працу, дзякуй всім, і зараз час адпачываць і скаштаваць смачную ежу, напой, і вяртаемся ў тую кавярню, дзе мы абедалі, і enjoy each other.